Добрый вечер. Што ў нас сёння? Гэта The Longest Journey. Point-and-click адвенчура пра магічныя сусветы, пра альтэрнатыўную рэальнасць нашай зямлі. Калісьці зямлю разбіла на дзве часткі, і мы падарожнічаем паміж гэтымі двумя кавалкамі. Гэта літаральна расказвае гісторыю нашага сусвета, але з яе гэтакай магічным адлюстраваннем. Зараз працягнем адразу гісторыю. Мы скончылі на чым? Мы знаходзімся ўжо ў чацвёртай частцы, а мы даведаліся больш пра сусвет, пра Аркадыю. Гэта той магічны кавалак зямлі, які мае ў сябе магію, дракона, цмокаў і ўсё вось гэтае. Зараз трошкі гук правяраем. Мы скончылі ў бібліятэцы, у якой даволі шмат інфармацыі, і калі шчыра, я разлічваў ёй атрымаць больш. Мы больш займаліся тым, што чыталі кнігі, але інфармацыі карыснай, вельмі карыснай мы не атрымалі. Давайте хуценька па дзённіку нашаму прабяжымся, што апошняе запісалі. Так, я пайшла ў бібліятэку. Наконт лётаючых істот. Добрый вечар, Берлінер. Сама па сабе бібліятэка была не вельмі карысная. Яна распавядала розныя гісторыі. Яны былі самі па сабе неблагія, але сутнасць у тым, што мы прыйшлі за канкрэтнай інфармацыяй. Дзе знайсці кагосьці з дракінаў альбо цмокаў мясцовых. Гэта істоты, якія прыляцелі насамрэч з іншага сусвета, якія апынуліся на нашай зямлі, невядома калі, у які момант, вельмі даўно. Вось, вельмі старажытныя істоты. Пра іх узгадвалася ў легендах у гэтай бібліятэцы, але ж канкрэтна, дзе іх знайсці, невядома. Гаворылася толькі пра, што нам з карыснага, ёсць лётаючыя істоты, якія ведаюць шмат чаго. І з-за таго, што яны расказваюць, збіраюць гісторыі з усяго сусвета, то мы можам ад іх нешта даведацца. Іх клічуць Алатьен. Яны жывуць на востраве на поўдзень адсюль, Алаіс. І гэта добра, і трэба неяк наняць карабель і паплыць, гэта не той, каб далёка адсюль. Трэба даведацца гэтага. Але ж мы не глядзелі яшчэ да канца бібліятэку, мы літаральна проста чыталі кнігі. Можа, штосьці ўнізе ёсць. Нейкае кола. Добра. Зараз адзін момант. Так, гэта не адчыняецца. З-за таго, што гэта стары квест, тут бываюць вельмі раптоўныя моманты, калі мне патрэбна нечакана націснуць на нейкі піксель дзе-небудзь. А мы зараз будзем літаральна ўжо ўсё абшукваць. Добра. Нам гэтая вада не падыдзе. Гэта на лесвіцу. Гэта вада з акіяна, які знаходзіцца звонку бібліятэкі. Ну, у прынцыпе, мне падаецца ўсё. Гэта кола. Я нічога не бачу. Ну, добра. Пайшлі тады адсюль. Так, а як нам дабрацца да вострава, калі у нас тут не дуе, няма ветра? Адзін з алхімікаў, мне падаецца, там гаворка была пра алхіміка, альбо нейкі чарадзей скраў увесь вецер. І таму шматлікія караблі зараз стаяць у гэтым самым, у гавані. Так, як тут выйти на пір? Вось туды. Вось так гэта выглядае. Усе гэтыя караблі проста захраслі ў гэтым горадзе і не могуць накіравацца нікуды. Я так разумею, гэтая праблема ўжо існуе некалькі месяцаў. Слухай, капітан, не жадаеш мне, калі ласка, дапамагчы? У мяне ёсць пытаннечка. Так, нешта з гукам у гульне, давайте я хуценька захоп пераправеру. Чамусьці... яна яшчэ не пераключылась. Ёсць?
Зараз павінен гук з'явіцца. Не звяртаць увагі на гэта тое, што яно зараз міргае, зараз знікне. Зараз ім развітаемся, гэта павінна выправіць. Вось так. Выправілі. Спадзяюся, зараз гук ёсць. Усё яшчэ, падаецца, няма. Што ж ты будзеш рабіць? Усё яшчэ няма гука. Уяўляеце сабе, дайце я паспрабую, можа, стрым перазапусціць, можа, гэта дапаможа. Альбо прыдумаю нешта, мне прыйдзецца тады гульню перазапускаць. Альбо не, я ж не магу яго перазапусціць. І чаму гэтая праблема з'явілася? Выбачаюся, зразумеў. Я не таго захоп пераключыў. Вось зараз павінна з'явіць. Не. Што за... Гульня, што ты са мной робіш? Вось, нарэшце. Зараз бачу, з'явілася. На жаль, захоп з Longest Journey гэта даволі такая свая асабістая гісторыя. Зараз ужо павінна быць. Мне падаецца, трэба больш голосна зрабіць яе. Вось так. Ідэальна. Працуе яна з захопам толькі праз увесь экран. Гэта немагчыма па-іншаму зрабіць. Проста не працуе ніякія іншыя варыянты і моды, таму вось як ёсць. Змяшаў я маёнез і колу. Гэта для тых, хто не ведае. Мем у Твітары, гэта спроба там была змяшаць маёнез і колу для тых, хто гуляе ў старыя квесты, таму што тут раптоўная камбінацыя ёсць. Пакуль не змешваў, не. Пакуль не. У мяне ёсць шмат чаго, што я магу раптоўна змяшаць, паглядзім, можа, натыкаю штосьці. Мы зараз даведаліся, што ёсць істоты, якія збіраюць гісторыі, лётаючы народзец, крылаты народзец. І яны могуць нешта мне распавесці. Яны жывуць на востраве не так далёка адсюль. Гэты капітан можа мяне тэарэтычна туды адвесці. Толькі я не ведаю як, калі няма ні адзін карабель нікуды не ўплыве. Так, лялька-малпа. Ох, блин, я не ведаю, з якога хера я быў павінен здагадацца з той лялькай-малпай, што я павінен быў вяртацца назад. Так. Чэсь за ўсё у нас адвесці не зможа. Нават 3 праблемы у яго ёсць з гэтым. Number 1. There's no wind, so we can't set sail south. Number 2. I lost my navigator a few weeks past, and I have yet to find his replacement. And number 3, you're a woman. We don't let women on board the White Dragon. Isn't that a bit sexist? Sexy is just what I worry about. What with a boat full of men being out at sea for months at a time? Not sexy, sexist. I'm a sailor, girl. What do you expect? Good bedside manners? Так, 3 праблемы ў яго з гэтым ёсць. Яны не... Першая праблема, няма ветра, нікуды яны не плывуць. Вецер ужо адсутнічае некалькі месяцаў, трэба разабрацца з чарадзеем, які скраў вецер увесь. Другая праблема, няма навігатара. Пра навігатар у нас ёсць, мы тэарэтычна можам здабыць сабе навігатара, у нас ёсць заказ на мампу для аднаго навігатара. Трэцяе, жанчын не пушчаюць на карабель. Гэта праблема. Ну, усё. З трэцім пунктам я не ведаю, што ўвогуле нам рабіць. I'd really appreciate it if I could hitch a ride with you to Guyane. Ain't gonna happen. Sorry. I'd really appreciate it Зараз if I could паглядзім. hitch a Бывае ride with такое you ў to гульне Guyane. яшчэ, што трэба адну і тую ж рэпліку некалькі... О, добра, Sorry. мне падаецца, нічога не зменіцца. Bye. Так, альтэрнатывы у мяне ёсць. Вецер, навігатар, яшчэ халера з ім. Чарадзея пераможам, навігатара здабудзем, не быць жанчынай у нас не атрымаецца. Цікава толькі, дзе навігатар гэта. Так, у нас было ў прадметах якраз такі мапа.
It's a map of the Northlands. Так, мапа, кому доставить-то? О, можем... Так, добро. It's Captain Nebevay's Я не ведал, что это можно разглядеть. signature. I can't believe I went through all that just to get a simple X. Так, это вот это капитана мы знак отримали. A map of Shengegrial. Changangrial? Why can't these magical worlds have place names like Boston, London, or Kansas City? It's always like Loth this and Irid that. Like, cut back on the consonants already. It's Brian Westhouse's signature. Брайан Вестхаус отримав свою мапу. І для Тунлюєк. Добре. Давайте доставим тады гэтую мапу. Мне падаецца, ён альбо яна і ёсць навігатор. Навігатор. Шукаем навігатора. Так, а можна, ласка, неяк уверх схадзіць? Альбо мне трэба ў жанчыны спытаць. Excuse me? Yes. Oh, Дзе мы зараз знаходзімся? it is Гэта you. у карчме, у якой мы адпачывалі. Мы дапамаглі прыбрацца тут трошкі, і гэта месца, якое прывітала нас у гэтым сусвеце. У гэты сусвет мы трапілі зараз першы раз. Нас адправілі, і мы наўмысна пагадзіліся на гэта. Другі раз мы трапілі літаральна пакуль спалі. Таму адзенне мы здабылі вось ад гэтай жанчыны, дзякую ёй вялікі, таму што мы у гэтых самых толькі у ніжнім бялізне прыпёрліся сюды. Ці ведае яна, калі будзе Тунлюек? Do you know when Tunlayak is expected back? I could not tell you, child, but from what I know of the ships in harbor, she will not find one that needs a navigator anytime soon. Яна, это ўсё ж такі яна. Thank you, ma'am. Я ўзгадываю нешта. You're Мы welcome, child. ўжо пыталі, ці была яна на пірсе, яна не кудысьці сышла. Бо мне падаецца, яна гэта тое, што можа нас прывесці да... I'm not in the market for an яна якраз такі нешта будзе над кагосьці Those guys інфармацыю. must be part of this. Не тое. He's selling a variety of Яна, хтосьці нам падказваў, дзе яна можа быць. Тыпу, яна тут ancient была, walls. але кудысьці сышла. Можа, трэба паглядзець у нас на нашым дзённіку. Птушку дзеду? Не. Не вярнулі. Так, давайте захаваемся. Чакай, якую птушку дзеду? Я зараз... Я падумаў пра птушку, якую на базары там ёсць. Але ж птушку, каб тую атрымаць, трэба выйграць у гульню. Дзе яна ідзе? Нейка дзюна. Так, стары. Трэба дзённік, мне падаецца, глядзець. Без варыянтаў. Ну, зараз з старым паразмаўляем за гэтым. За грошыкі не, там трэба выйграць у гульню, а гульню ты 100% прайграеш, таму што ён мухлюе там. Вось, таму трэба прыдумаць, як абысці яго гэтую магію, альбо што яны выкарыстоўваюць. Так, ты ведаеш што-небудзь пра востраў Алаіс? Do you know the island of Elias? Aye, I be knowing lots and lots about the feared Isle of Elias. It's feared? How? І хто баіцца яго? Because Месца it be a канібалаў? place of cannibals. You really don't know anything about the island of Elias, do you? No, I do not. Ну, добра, дапамог. Так, Do you know how Як I трапіць can на get карабель? passage on a boat going south? Aye, coin be the way, as me beloved wife always be saying. 'Cause she'd be running off with a wealthy merchant while I be away at sea. Women never trusted one I didn't pay for again. I don't have much coin at all. And I be at a loss, as do ye, unless... I need Протягивай, coin to travel старий. in a boat unless... What?
Unless I be calling in a favor with the good Captain Horatio Nebave, who be traveling to Guyenne as soon as the wind be picking up. What kind of favor? Капітан нешта павінен яму, гэтаму Oh, he старому. be owing me from back when I was his captain. О, ён быў яго капітанам. Ні халеры сабе у вас тут гісторыя. Так, справа якая? Гэта стары. Ён раней быў капітанам вось таго, можа, карабля, альбо проста быў капітанам зараз бягучага капітана белага дракона, альбо як называецца там карабель, не памятаю дакладна. Вось, мы павінны дапамагчы яму у чымсьці, тады ён можа нас прапусціць на карабель. Тады можа праблема з тым, што мы жанчына і адпадзе. Ага, так, это ты пра яго гаварыла, што гэта яго птушка. Так, я ўжо забыўся нават, што гэта яго птушка. Так, дакладна. Дамовіліся. Ён нам дапаможа, калі мы вяртаем яму яго Would you птушку. cash in your favor with Nebave if I got your bird back? Aye, I be promising anything to get me friend back. It be a deal. Там птушка па імені птушка. Так, дакладна, See you дакладна. Я later. трошки забыўся If I ўжо. not be... Дамовіліся, тады гэта ўжо штосьці. Дзённік. Стары марак у доках пагадзіўся дапамагчы мне, каб мяне адвезлі на белым драконе. І калі я вяртаю яму птушку. Угу. Ну, дамовіліся, гучыць як план. Можа, мы неяк не праз гульню зможам атрымаць яе назад? Але нам усё яшчэ спатрэбіцца навігатар тады. Гэта не толькі часткова This lady's ўпраўляе. selling fresh fish. I've never... Ну, можа, з птушкай атрымаецца разабрацца. Калі з птушкай зараз не атрымаецца, то будзем шукаць, дзе навігатара шукаць. Did you make your delivery to I forgot. by the Не, у цябе я зжадаў спытаць. Можа, ты ведаеш... Did you make your delivery to by the Добра. Нам трэба даставіць мапу ж ёй, правильно? Talking bird. How about a game of cups today? Ты ж ўсё роўно падманеш. Okay, let's go. Just place your bets. Добра, бярем грошыкі. Гэта ўсё роўно не спрацуе. I'll try one more. Keep your eyes. Можа, патрэбна проста некалькі разоў паспрабаваць сыграць, каб яна здалася. Ну, я разумею, што яна не выйграе, але гульня бывае... Now, you guess which cup hides your coin. If you get... 3 разы. It's this one. For You got the wrong cup again. So, Мінус монетка. I'll try one more. keep your eyes. Now, you guess which cup hides your coin. I have absolutely no... You got the wrong... Зноwu не то. Ну, давайте центральную яшчэ. I'll try... Keep your eye... Я ж нават не ведаю, якую ён кладзе, разумееце, у чым прыкладэс? То бок сачыць за рухамі яго бессэнсоўна, бо я не ведаю, у якой спачатку нават была. You guess which cup hides your coin. If you get it right, you win another coin. It's this one. You got the wrong... А я ж не кантралюю, куды я кладу яе. It's a talking bird.
Пограем трошки на флейте. Не? Ні халяра не спрацавала. Ідемо отсюда. Это у нас заўсёды запасны варыянт. Так, добра. А дзе нам знайсці? Я памятаю, што была падказка, дзе шукаць навігатара. Так, гэта ўсё не вельмі карысна. М. Ну добра. Не той, каб шмат карысці. Дзе можа быць навігатар так-то? Там сказано было, што яна можа быць у доках. Але ў доках мы нікога не бачылі. Тады ідзе нам яе шукаць. Зараз у кагосьці She's selling a variety of трэба знайсці нейкі піксель, у які тыкаць, і гэта будзе тое, што нам патрэбна. I'm not in the market for an instrument at this particular moment. Still, good to know. He's selling musical instruments. Дякую. Яна прайшла ўвесь гэты шлях, каб паглядзець на яго. Серьезно, где может быть навигатор? Может, тут есть некая лодка, до якой можно подвести, я просто об этом не ведаю? Подается, что не. It's Captain Horatio Ne- Hello. It really... Ain't gonna. Bye. Ну так, ні халяра, ми до його не доведаємося. Захопити корабель зараз саме удала ідея. Так. It's the White Dragon, apparently the fastest vessel there ever was. Although I'm guessing that'll be kind of difficult. У мене починають скончуватися ідеї. Каб я ведав, де навігатора-то шукати. Что у нас есть, давайте, по предметах? It's Обезьяна. Constable Guybrush. My toy? Ape. Малпа наша. Ці могу я нечто суместить из того, что у меня есть? Я могу об'єднати нейк, приклеить, наприклад? Не. Было бы цудоўна нешта придумать. Давай. Ввогуле не ведаю, навошта мне гэты арганічны пластик. Самая дурная рэч, якая у мяне толькі ёсць. Давайте пойдем карацей зноў жа на рынок, паспрабуем паўзаемадзейнічаць не толькі гэтым самым. Не толькі монетками. Step guarding. Мы можем... добрая ідэя. Такое ёсць, бывае. Паспрабуем зараз нешта падчас гульні, ці ёсць увогуле магчымасць узаемадзейнічаць з інтэрфейсам, бо калі такое ёсць, можам мы нейкім чынам можам штосьці зрабіць. Магіяй карыстацца нам нельга. Ну, то бок там абавязковыя правіла, у яго ёсць спецыяльны амулет, які дазволіць яму даведацца, калі мы выкарыстоўваем нейкую магію. Давайте монетку покладем. Ну. I'll try one more. Keep your... Зараз у нас заблокавано, у нас няма магчымасці адчыняць нічога. Так, падчас гульні няма магчымасці, пакуль ідзе анімацыя, у нас полностью ўсё заблокавано. Так што не, гэта не You варыянт. guess.
Вось зараз можам неяк можам нешта зрабіць. Тэоретычна, ну вось у гэты момант. Давайте паспрабуем. Магніт. Слухайте, нам патрэбны магніт. Нам літаральна просто магніт спатрэбіцца і ўсё запрацуе. У нас же там монетка, яна жалезная. Золотая не падыдзе. Там была размова, што у іх цэніцца больш не золата, а жалеза. І вось гэта жалезныя манеты. Ну, гэта ўсё взаемадзейнічаць не будзе. То бок нам патрэба па тыпу просто магніт трэба здабыць. Магніт дзе мы можам здабыць? Опа. Можна ўзаемадзейнічаць. Nothing happened. У нас яна магнітная адвёртка у нас. Опа. Hey, that cup moved. Опа. I have absolutely no idea. That's Аж correct, мурыць. but that's... А гэта You used амаль magic, didn't you? гукавая You used your адвёртка. magic wand. Nah, your amulet didn't light up, did it? No, but... It's impossible! Because you use magic yourself? Because nobody's supposed to ever win your game? They have a name for people like you, sir. Con artist. What? I'm outraged! I'm outraged! Разловали его. Whatever. I want my prize. Prize? You don't get a prize for winning once! Especially when you're cheating, you cheat! You want me to call the city guard? I demand a prize. Oh, by the gods of gambling. Here, take this and leave me be. Давай плюшку. Что он нам отдал? A calculator? Where did you get this? Калькулятор откуда тебе? Oh, I don't know. Won it off some guy who got it from someone else who's supposedly been in stock. It's a it's a valuable souvenir from the mysterious and elusive world of logic. Now, would you Потому please что мне let калькулятор. me be? Плюшку давай. Let someone else play. Yes. Ох уж не, давай, блин, гуляться. Да, спочатку калькулятор я погляджу. Strangely enough, it's an old-fashioned calculator. Like the ones they used back in, like, the Elizabethan times. Цікаво. Ну, давайте протягиваем гулять зим, потому что отдавай нам плюшку. Мы тут за плюшкой в I угол want to пришли. play again. No, not you, lady. Get your errand off my table. I have a right to play. I didn't use magic. You did use that magic wand there. That's magic to me. Это не магия, мужик. No, it's science, not magic. There's no sign that says no science allowed now, is there? What do you want from me? I want to play. Вітаю, Равануха. Sorry, lady, that magic wand of yours will put me out of business. I'd rather close up for the day than let you play another game. Не-не-не, давай плюшку. Мужик. I want to play. With that magic... I'm not talking to you, you cheat. Ой-ой-ой. Який он. А калькулятор мені навошта? Там старий калькулятор ми зараз від його отримали. Зусім не той результат, на який розлічував. Давайте пойдем до Вестхауса. Може ён нешта може підказати. Hello? I have some more. Shoot. What did you say? There's supposed to be great story. I don't. Very. Добре, не той, якби він був Thanks, Mr. красний. Always a pleasure. Так, може він нешта про гэты калькулятор ведае? Не? No, I can't hold down strong. От чамусьці мы можам узаемадзейнічаць з бутэлькай, якая ў яго ёсць. Гэта дзіўна. Не разумею, добра. Бутэлька гэта добра, толькі я не бачу сэнса ўвогуле нам. Просто забраць нельга было? Не, нельга, на жаль.
Ну, по типу, я так разумею, у нас была такая дамова, што мы выигрываем 3 разы у радок, і мы атрымліваем суперпрыз. Птушку, напрыклад. Вось. Мы выигралі толькі один раз, і зараз ён адмаўляецца з намі гуляць, таму што мы перамаглі яго ў яго гульне. Можа, ёсць нейкі яшчэ варыянт. Можа, трэба працягнуць гэтую размову з ім трохі пазней. Я не ўпэўнены дакладна. Там павінна ў гэтым выпадку рабіць. Давайте, можа, з птушкай павзаемадзейнічаем неяк. Что, это все неяк не спрацуе, але що мне? Верточка? Не. Калькулятор. Did you make your delivery to by the fountain? Гэта так само не дапамагае. Што ў нас яшчэ? Ну гэта ўсё не мае сэнсу, мне падаецца, нават я спрабаваў яшчэ раней. Навігатара бы знайсці, мне падаецца, гэта таксама можна дапамагчы. Не трэба было пагаджацца на калькулятар. Дык і у мяне ж выбара няма, там дыялог сам па сабе пайшоў. Я ўвогуле, блін, які калькулятар, я тут сюды не за калькулятарам прыйшоў. Вяртаемся зараз до нашага сябра тут. Можа, ён можа нешта сказаць. Зараз мы завітаем да істоты, якая можа бачыць адначасова. Enter, honored guest, and I would have been with you. Ён адразу існуе ва ўсіх абнаксус. Ён адразу існуе ва ўсіх часах свайго жыцця адначасова. Даволі дзіўная раса. Можна пасядзець, паадпачываць. Ой, нешта яшчэ. Some of them look to be in English, but I know they're not. It's the Altung language. It sounds a little disgusting. Добра, давайте яму дадзім хоць нешта. Калькулятор. It's a calculator. Калькулятор? Не? Не працуе на яго. About my... Anything, What else? only what I have told you. Someone, So you don't know... no. That's about it. I am glad. Can I ask? Yeah. Thanks. Гэта мы ўсё здавалі? I'll talk... Let's. Не, ўсё ёсць. Ну, прадметаў у нас так-то не з'явілася. Значно. Ну, я думаю, ему глобально пофиг на это. Ну, сходили. Корыстно. It looks to have been carved out of a large tree, but the texture of... Ідэй нешта не дадалося ў мяне. На пірсе мы хутчэй ўсё яшчэ не знайдзем навігатара. Можа, мы зараз триггернули івент, і яна можа з'явіцца. Ну так, я нешта не бачу. Можа, трэба чакаць у таверні яе. Ну, праз некаторы час яна з'явіцца, калі мы будзем рабіць проста падзеі, і пакуль яна там навігатар шукае сабе хоць нейкае месца. Што цікава, мы можам пазаемадзейнічаць з гэтай жывёлай. Мне цікава, у чым прыкалдэс. Адвёртка ўсё яшчэ ў нас ёсць. Чамусьці. Цукерачкі? Не, хутчэй за ўсё гэта нічога не дапаможа. Калькулятор. Вось літаральна, мне дадалі прадмет, які я ўвогуле не ўяўляю, навошта ён мне можа быць патрэбным. Мне падаецца, трэба глядзець праходжанне. Давайте. Неяк падштурхнуць нас далей. The longest journey.
Зараз яшчэ вылезе нейкая халера. Частка 4 монстра, мне падаецца, мы зараз у 4 частцы. Так, мы у яе. Анклав, у якім мы былі. Угу. Ой, блин. Карацей. Ну там амаль калькулятор і малпу патрэбна. Зноў жа, не зусім відавочная рэч. І гэта можна было просто зрабіць у размове, не абавязкова гэта было выносіць у дзеянне. Але можна прапанаваць даць яму адвёртку узамен на птушку. Вось і ўсё. То бок літаральна трэба ўзяць адвёртку. І он ні на што не пагаджаецца. Але калі прапанаваць яму на яго самого тыкнуць. I'll make a trade with you. My magic wand for one of your prizes, and then I'll leave your game alone. What's the catch? No catch. You get a magic wand, and I get one of your exotic prizes. All right. Fair enough. Which prize would you like? The talking bird. Тушечку, калі ласка. That scraggly heap of... A fantastic choice, young lady. Hold on a second and I'll get him for you. A fantastic choice, and I really, really mean that. Давай птушечку. Нарешті. Ви бачили гэту анімацію? Вона її просто в кишені затолкала. So, you're a bird, huh? Yeah. Wait a second. Did the old man send you to get me? I guess he did. My name's April. Oh, God, is there no escape? I mean, not that I like being cooped up in a cage for gamblers to gawk at and children to spit at all day, but give me a break. It's better than being locked away in a stinking chest. Thanks a whole bunch for rescuing me, April. You're welcome. No, hey, that's not what I meant. I was being sarcastic. Do you know what sarcastic means? Speak all tongue? Yes, No, actually, I don't. I speak English. English? English? I don't know where you're from, lady, but you're weird. Okay, so let me go already, all right? Enough with the I'm human so I can boss the bird around shtick. We're all impressed. Sorry, I promised the old man I'd win you back. I need a favor from him badly. Yeah? So what's so important you'd sacrifice a bird's happiness and well-being? The fate of two worlds, billions of people, and the balance. Yeah? So... No, forget it. So were you always just Bird? Or did you have a better name? No. It's always been Bird. My full name is That Damn Bird. I learned that when I was 2 weeks old. That damn bird, the old man would say. No good ball of feathers. Then he beat me with a stick. Really? No. He'd just stick me in the chest and forget about me. Which is almost as bad as beating, believe you me. I'm sorry to hear that, Bird. You know, if you were my bird, I'd call you Crow. Yeah, well, I'm my own bird, lady, and I don't... Crow. You'd call me Crow? That's a pretty good name. It's a proper name, at least, not just an insult. Anyway, I guess I'd better get you back to your master bird. He's pining for you. All he's pining for is coin to gamble with.
It's really none of my business. Sorry. Sure you are. Зараз перадам сэнс размовы. Птушка по імені Птушка сядзела, ёй падабалася сядзець тут у клетцы, таму што гэта ўсё роўна было быць гэта лепей, чым быць у куфары, сядзець у куфары у старога марака, які яго ўжо задзяўбаў. І не ведаю, чаму марак так жадае зноў сваю птушку назад, таму што ён літаральна болт на яе паклаў і сеў зверху. Вось. І ні халеры больш не рабіў. І вось цікава, чаму такая сітуацыя. Але птушка даволі такая любіць паразмаўляць, і мы даведаліся трошкі пра яе. Ну, зусім там не шмат. Жыццё ў яе не вельмі цудоўнае. Але ж мы можам нешта паспрабуем дамовіцца, можа, пакінем яго сабе. Поўнае імя так, там гэтая клятая птушка, там поўнае яе імя. Але мы прапанавалі, што мы яго будзем называць варонай. І ён такі, гэта неблагое, ну, ворон па тыпу. Неблагое імя падабаецца. Давайте пойдзем на маленькі пірс да старога. Так, а у мяне ёсць у дзённіку запіс. Так. Зараз у мяне птушка ў кішэні сядзіць. It's Crow. Но зараз уже не птушка-птушка, а зараз уже ворон. Here's your bird, sir. It wasn't easy, but I got him back. I sure hope you're grateful. Bird, blessed be the balance, me faithful friend and companion be back. Ти серйозно його у куфр посадиш? No, not back in the chest, not in the chest! А чмурить. Now can you help me get passage on a ship? Aye, I be a man of me word. Speak ye with Captain Horatio Nebervale, the White Dragon, the ship behind yous. Tell him Umbrianos be sending yous to cash in on that old favor he be owing me. Thanks, old man. А ти можеш ворону визволити, коли ласка? The old man keeps his bird locked in there. Poor guy. The bird, that is. Hello again, old man. Eh? Зараз спробуємо, може, домовимося. See you Немає later. такої опції навіть. Добре. Нам все одно потрібно розібратися з вітром і навігатором. Hello. Uh-huh. You know old Umbrianos, don't you? The old drunk? Aye, he be a good captain once. But ever since he lost his ship, he hasn't been much worth to anyone. Be that as it may, you do owe him a favor, right? Aye, that I do. He saved my life more than once. And I wouldn't be captain of this beautiful lady if it weren't for him. Guess what? I'm here to cash in on that favor. I'll be damned. What did you do for the old geezer? Promise him your hand in marriage? Don't you mind that, old boy. Just get ready to sail south. You're giving me a lift to the island of Elias. I mean, since you're already heading for Gien. I am? That could prove a little tricky. How come? For one, there is no wind. That accursed alchemist up north has put some kind of spell on the wind. Clax, I believe his name is, Roper Clax. Lives in a bloody rock somewhere beyond Riverwood. As long as he's got his dirty claws on the wind, this vessel ain't going nowhere. Then there's a little problem with my crew. I can't very well leave the harbor without a navigator, and my last one decided he didn't much care for the sea anymore and went off to marry a serving maid. But, okay. Let's say I manage to free the wind and find you a new navigator. Then will you drop me off on Elias? You think you will be able to defeat
Clax, free the wind, and find me a new navigator? By Jaw's pus-filled left eye, if you do such a trick, then I'll take you wherever you wish to go. Most likely they'll be holding your funeral within the week, girl. Just leave the madman be and let the army deal with him. Зараз за гэтым клаксом ропером. Never you mind, as long as you keep your promise and take me to Elias. What's with Elias, anyhow? It's been deserted for hundreds of years, ever since the Dolmari fell victim to the Great Plague. I need to visit the Elation people, to listen to some of their stories. As if there aren't enough stories here. It takes all sorts, that be for sure. Навігатор гэта той чалавек, тая жанчына, якой мы павінны даставіць нашу мапу. Так што навігатара мы знойдзем. Каб разабрацца з ветрам, нам трэба вызваліць вецер, зняць заклён ад накладзены руперам клаксам, нейкім чарадзеем, алхімікам, калі дакладна. Гэта вельмі важна, таму што тут ёсць розныя ўзроўні чарадзеяў, і алхімікі самыя ніжнія з іх. Па тыпу любы можа чалавек стаць алхімікам, яму не патрэбна ніякіх магічных здольнасцяў. Дык вось, мы павінны неяк вызваліць вецер ад алхіміка, і за ім ужо пайшла цэлая армія. Папярэдняя, наколькі я памятаю, не вярталася. Барона як навігатар было б цудоўна. Сам рэч, мне падабаецца персанаж. Я ведаю, што варона сустракаецца ў наступнай частцы, у другой частцы, але я не ведаю, які шлях ён прайшоў з April Ryan, то бок мне гэта невядома. І ці быў гэты шлях? Так, гэта шлях на поўнач. Якраз такі да... Ну, ў прынцыпе, нам адчынілі вось гэтую лакацыю, можа, трэба туды ісці зараз і з клаксам разбірацца. Альбо, як варыянт, ну, шукаць навігатара, якога мы не ведаем, дзе там ён павінен знаходзіцца. Ну, давайте пойдзем. Паспрабуем дабрацца да клакса. Монументы. Those monuments, they're enormous, like man-made mountains. Wonder what they are. What they were made for. Monumental. Добро. It's some kind of cattle, but not the kind of cattle they breed in Kansas. Так, гэта лес. It's a farmhouse. It's a small barn. Зараз адразу будзем аглядаць усю тэрыторыю, магчыма, бо халера яго ведае, што можа спатрэбіцца. Можа, тут дзесьці клікнуць, магчыма, і ў іншае месца трапіць. It's a storehouse on pillars. Дзіўна, добра, тады ў лес. Тушка. А! Вырваўся ўсё ж такі. Добра, вось гэта Маркурія, горад. Гэта шлях на поўнач. І далей у лес. Так. Зноў жа, гэта у нас жа point and click, правильно? It's a discarded wagon wheel. Опа. Дайцець. Вы паглядзіце на яго. Добрый вечар. Do you always travel like you got a two-headed Besparian nymphate on your tail? I couldn't keep up half the time. Crow, is that you? Of course, there was that pair of stunning robin redbreasts. Twins, did you know? It's not as if I could just leave them without a kiss or two. Or 12, as it turned out. Maybe I'm just out of shape after being stuck in boxes and cages and knapsacks for the past 20 years. 20 гадоў яго I трымалі ў guess it розных is такіх вось. you. Of course it's me! Алера. How many birds do you know with both good looks and a sense of humor? You got a sense of humor. Oh, funny. Nah, that's funny. What are you doing here, Crow? What am I doing here? What am I doing here?
How about a nice to see you, Crow, or I've missed you so much, Crow, or at least a glad to see you out of that chest, Crow? It is nice to see you, Crow. How did you escape? Cunning, milady. Of course, that keg of Androgen stone liquor the old geezer got his hands on didn't hurt. I've never seen such a shameful display of public drunkenness in my life. Well, not since the last time I had a thimble full of wine. Phew, boy, were those ladies in for a surprise. When they were told I could talk, I'm sure they didn't count on my encyclopedic knowledge of Dolmari obscenities. The old man was gonna gamble me away again, you know. Went straight back to the cups handler after the, celebration. So, I decided to split before they put me back in the cage. That place was like a prison without the amenities. And let's not even mention the food. Did you ever try roasted Elguan dung? Ugh, pooey, duh, don't, ever. So, I pecked a button here and some soft tissue there and fled. I had nowhere else to fly, so I decided to join you on your, quest. It sounded like a spot of good old-fashioned fun. Like a Bird Zone adventure. It's not as if I came after you because I like you, though. You don't have any feathers. Thank God for that. Okay, if you want to join me, I wouldn't mind some company. I'm guessing you'll be using your wings, though, and not your feet? The ground's no place for a free spirit like myself, baby. Besides, I hear there are a lot of good-looking birds in this forest, and let me tell you, they don't parade about on the ground like winged chickens. Just try to slow down once in a while. Let me catch up. Sure. But how do I get your attention if I need to talk to you? Can you whistle? Like this? Sorry. But wait a second, I got a little flute. I could use it to call you. I'm not a sheepdog. Let's get that straight. You play your tune, and I'll consider your request. I won't be flapping to attention like a tame soldier hawk. Deal. We better get moving, though. It's getting late. Aye, aye, Captain. I'll try to keep an eye out ahead in case there's trouble. Смешны персанаж. Але асноўнае ён збег пакуль яго стары гэты марак збіраўся зноў жа піхнуць прайграць у гульне. Так, пачакайце-ка. Ну вось. Бла-бла-бла. Гэта ў нас вось гэты бягучы квест. Па дарозе на поўнач. Добра. Вяртаемся да гэтага яшчэ пазней. Дык вось, ён зноў збіраўся яго прайграць у як яны, не памятаю, як гульня гэта называецца, карацей, з кубачкамі, з манеткамі. Вось. Ён збіраўся зноў яго прайграць пасля таго, як ён набухаўся. У гэты момант наш сябар зваліў адтуль. Мы можам зараз яго прызываць, калі нам патрэбна паразмаўляць, мы можам выкарыстоўваць гэтую флейту, калі спатрэбіцца яго дапамога. Ось. А так, увогуле, ідзем далей на поўдзень. Поўнач. Мы зараз шукаем нейкага алхіміка, які наклаў закрыў на вецер. А ты хто такі? Oh dear. Oh dear me. Please, human, don't kill me and skin me. I haven't even sung to the soil yet. Don't worry, I'm not going to kill you or skin you. Oh my. That is good news. Very good indeed. Who are you? My name's April. What's yours? In my language, it's Bandu Umana Banta Au Rubana Bitana Benort. It means the little one who tries hard to live up to his father who sings to the soil. That's a mouthful. So, what do I call you? You can call me Ben Bandu, the sad little one. Banda is the name of my people. We are the little ones. Маленький Бігфут, прикладно так, Бен Банду. Так.
І чому ж ти Why are сумний? you sad, Ben Bondu? I'm looking for my brother. Стратив He's been gone брата. in the forest for many days, and I've not heard him sing to us. Our people don't walk about the forest much. It's too dangerous for us. You haven't seen my brother, have you? He's short, about my height, with a tan coat and a mischievous glint in his eye. You're the first mole. The first Banda I've met. Oh dear. I hope he's all right. A lot of our people have disappeared Шмат this summer. кого зникло ў гэтым улетку. І што здарылася з тымі, What хто happened знік? to the Banda that disappeared? We don't really know. But there's something evil in this forest. Мгм. Something that doesn't like У the лесе. Banda. Нешта небяспечнае. I shouldn't be out here looking, but I must find my brother. If I see him, I'll let him know you're looking for him. Oh, thank you. Thank you ever so much. Aren't your people called the Mole People? That's what the city dwellers and farmers call us. They say it with sharp tongue. Moles. Dirt diggers. They don't like us very much. Our given name is Banda, the little ones. Or the Banda Banta, the little ones who sing to the soil. І ён заўсёды прамаўляе нешта пра тое, што яны пяюць да зямлі. How do you sing to the глеба. soil? When we're old enough, and we found our voices, we just sing, and the earth shapes itself to our needs. We live in harmony with the earth, just like the birds do with the air. Good luck on your search, Ben Bondu. Цікава, Sad яны everyone. іх And the best of luck называюць to you, April. Please, if you see my brother, tell him to come home. We're all so very worried. можа нечым дапаможа. Яна аўтаматычна вызвала Hey, яго. Crow, would you mind doing me a favor? I was having this tete-a-tete with a pretty young sparrow, but hey, Crow at your service. Did you say favor? Oh, sure thing. Unless it's something extremely... No, make that even remotely dangerous. I don't like dangerous. Not at all. Just scout out the forest from your vantage point. See if you can find Ben Bondu's brother. Ben who? The mole I just met. I thought you were supposed to be watching me. Didn't you pay attention? No. Mole, you said. They're savages, the lot of them. You eat birds, even. Crow, I eat birds. You probably do too. Yeah, I love a roasted duckling and a tangy orange. Oh, well, yeah, I see your point. Looking for a lost mole, then, are we? Yeah, and they're called the Banda. I never got into that whole PC thing. It's not Tyrox, it's the tyrant. Don't say chicks, say birds. Don't say birds, say women. I don't know, it's all a little too complicated for a simple man of the air like myself. Just go look for the lost Bondu, okay? Yes, ma'am. Добра, ён дапаможа калі пабачыць гэтага з краталюдаў. Яны не зусім краты? І не зусім людзі, гэта вядома. Але яны могуць змяняць зямлю, калі пяюць. То бок яны пяюць зямлі Bridge is і... out. Damn. Ды што ж такое? Яны могуць змяняць такім чынам зямлю, яна будзе расступацца перад імі, то бок яны проста вольна ходзяць пад зямлёю без ніякіх праблемаў. The bridge has been completely Так, якія варыянты ў нас ёсць? The edges are charred. Whatever caused this, it couldn't have been floodwater or simple wear and tear. I'll have to find some other way across. This gorge is too deep to cross and the river too fierce. Ну, зараз нам патрэбна дапамога гэтых людзей. Краталюдаў. The road continues on the other side. Ёсць нейкія варыянты? Ого. Старая жанчына нейкая. Ё-моё. Жудасць якая.
Oh, please, pretty lady, pretty, please help me. I've fallen and I can't stand up. What happened to you? Oh, I was out picking bones. Berries for my stew, and flowers. Yes, pretty flowers. Then I tripped over a big old root and twisted my ankle. It hurts so. Please help me home, pretty lady, please. Нешта дрэнная ідэя. Where do you live? I live not far from here, not far at all. No, help me home and I'll cook you a fine stew, I promise. Yes, I Не надо promise. суп Just зробити, help me 100%. home and I'll reward you for your compassion. Yes, you'll have your Зовсім не подозрона reward. женщина. Who are you? Oh, I'm nobody at all. Just a frail old woman picking bones. Picking berries for her stew so she can feed her prisoner. Feed her guests and fatten them up for the long winter. Капсда. Каннибал. Короче, яна тут упала, такая по-крылаўскай дапамажы, давядзі мяне да гаты, і я цябе накармлю. Ось, а яна там заўсёды агаворваецца, што па тыпу пра тое, што яна збірае тут косткі, а людзей адкармлівае сваіх гасцей, як яна іх называе. Why do you keep swallowing your words? Зусім не падазроная. Because I'm just a frail old forgetful woman, yes. Халера. All right, I'll help you home. Oh, yes. Thanks, plump little treasure. A nice, pretty girl, thanks. I still need your help, Plumpwood. Pretty girl. I can't walk all the way home by myself, you see. Help me home and I'll cook you a good, thick, creamy stew. Yum, I'm getting hungry myself. Let's go. Якія гуки вырываюцца зусім Lead the way, man. нечалавечыя. Yes, let's go. Come on, just follow me, my sweet treat. Я спадзяюся, жырандолі яна з нас не зробіць. Так, вельмі The Forest нагадвае. Якое прыгожае яе месца. О, They look грибочки. cancerous, and I'd rather not touch them. А чаму? А можа я іх жадаю сабраць? Грибочки ёсць, узаемадзейнічаць ніяк. Не спяшаемся, пакуль паспрабуем нешта натыкаць. Падудзець неблагая ідэя. Хутчэй ўсё яна і ловіць гэтых. I guess he's not around. I should try again later. Яго няма паблізу. Хутчэй за ўсё, яна і ёсць тая праблема, за якой знікаюць гэтыя краталюды. Маўпа не працуе, не. Ну, ідзем уже. Come in, honored guest. I'll just check on my stuffing. On my stew, yes. My thick, delicious stew. Oh dear, what have we here? This stew isn't good enough to stuff. To serve a guest as plump, as well-built and delicious, as honored as you, my dear.
Чим Why третій був don't горш. you Я не розмовляю. just wait here, and I will go pick some more berries and spices for my stuff, my stew. But wait, what about your bad back? What a strange... I mean, what a strange woman. Добре. Нам тут докладно капзда. There's something not quite right about this place. Тюна, нечто не так. Упс. Like those skulls, for one. They look disturbingly humanoid. Нечто здесь не так. What's that sound? Where's it coming from? Так, нам треба зараз усе оглядіти. Опа. That pillar looks a little shaky. Чому він рухається? It's kind of shaky, and I don't want to risk bringing... That pillar looks a... Дівосно, добре. It's a window, but it's too small for me to squeeze through. I can't climb up. Давайте попробуємо вийти. Учитывая, що не тримається ні халяри. The door's locked from the outside. Ну окей. Wait a second. The door's locked? Oh my god, the door is locked! I'm trapped! Дійшло. Добре. What are those things? They look like... Is that blood? What does this creature do to people? Grotesque decor. Маленький череп. Чудовно. Ми можемо його подобрати. Прихожусь така. I wonder who this guy used to be back when he had a face. Wait, no, that's just too morbid. Так, тут я нічого більше подобрати не можу. Шафа. Looks like a solid piece of furniture. It's got a chain tied around it. Угу. There's that Ну, от в strange... ланцюгах. Ну, це шафа. It's locked solid. What was that? It sounds like somebody's trapped inside the cabinet. It's too big for me to carry around. But maybe I could use it somewhere in this room. Оп. Oh, dear me. Опа. Вітаю. Карталют. Who are you? Are you going to eat me? I'm April, and I've come to rescue you. Oh, my. Did my tribe send you? So to speak, I met your brother, Ben Bandu. Ben Bandu? Bandu umanu banta orobana biutan binoart? I think so. He said to call him Ben Bandu. Because he was sad for me? He will be so glad to find that you've rescued me then. Yeah. There could be a tiny little Продавальники problem ми такі with собі. that. The Gribbler captured you too? I guess whatever the Gribbler is, did capture me. That took me by surprise since I did come here willingly. That's how she works, the Gribbler. She tricks Banda and humans to come here to her house, and then she cooks them and eats them. Friendly Oops. old lady, she's not. What's your name? Bandu utamatuta uyatan ayama binaort. That's a little difficult for me to remember. How about I call you Bandu Uta? Oh my, yes, that would be fine. We have long names, us Banda, as long as our tunnels. You can tell me more about your people later. Right now we need to find a way out of here. Так, як вибратися? Добре, врятували... Ну, як врятували його? Складно назвати рятуванням, коли ти сам знаходишся в'язнем. Можна його пропихнути в окно. Come over here. Let's try something. Може, ми зараз його випустимо, хоча б так. What are you going to do? I'm gonna get you out of here. Hold. Can you break the window and get through? Oh dear, I'm so sorry, but it doesn't seem like I can do that. The window is too thick for me to break. Добре, я It's a не можу room. її By the скористатися. looks of this place, I don't think it's been used much.
Ці можем в окно вибити чимось. Наприклад, черепом. Оп, неблаго. Come over here. Let's try something. Oh dear me! Його достаємо. What are you going to do? I'm gonna get you out of here. Hold on. У мене немає ніякого плану на що робити потім самостійно. Але його ми викинемо зараз. Hey, wait a second. I need you to open the door for me. Don't run off. Damn. Серйозно. What the hell am I gonna do now? Опа. Блін. Упс. I am back with the berries and... What's happened here? Why is the... Упс. What можно have мне? you done, you stupid little human? I just saved an innocent person from being your dinner, Gribbler, so there. So, you think you could come into my house and set my dinner free and get away with it? Well, I will get away with it because soon a lot of people, armed people, will come to get me and to kill you. So you'd better run away while you still have a chance. I guess you will be my dinner tonight then, and I had hoped to save you for tomorrow. Упс. Oh, come on, Gribbler. You can't honestly think you can eat. Step aside. I know karate. Beat it. Get out of here. Oh, shit. Типу. Ага. Не тримається? Ні? Оп. Подпалили. Чудовно. Усё? Ми перемогли. It's a wooden table with a table. Ми статую гэтую опрокинули. Яна там доволі моцно хісталася і по голові її треснула. Ну, зараз яна трошки готується. Something's Приготуй мені cooking, її. all right. I just can't put my finger on what. У нас є калькулятор на її використаємо. Ні? Звичайна така справа. Ну, в принципі, я не веду. Оп. Hi, Ben. Ти хто з двох? Oh dear, where's the monster? She vanished like smoke up a chimney. Do you know what happened to your brother? He just ran off, didn't even stop to say goodbye. I met him back on the road. He was running like the wind. Said that when you helped him out of the window, he spotted the Gribbler returning, so he went to get help. I told him to alert the village, gather as many of the Banda as possible, and come back here. Зараз армія And банди that прийде нас I try врятувати. my best to aid you in the meanwhile. Thank you, that was very brave of you. Brave of me? Oh my. You defeated the Gribbler. You are a hero. I owe the life of my brother to you, the life of everyone in our tribe. I know my fellow Banda will want to reward you for your gracious deeds. You are invited to our village with me, and I will tell my people to prepare a grand feast for you. Тільки можна You don't колеска have без... to do that, Ben. I just did what Виготовлення меню. anybody would have done. Ви можете мені You на did інший it. бок раки відправити? Блін, я пропустив говорку. Вёска банда, добре. Я просто раптово пропустив діалог, я апошню репліку пропустив, на жаль. I'm so glad you could come to our village and sit by our fire so we can thank you in the proper manner. It's my privilege, Ben Bandu. I wouldn't want to pass through this forest without visiting your village and seeing for myself how the Banda people live. Oh my, you speak so eloquently. My brother sits by the fire. I know he wishes to speak with you. But the elder would speak with you first. He rests in his hammock up on the mound. Go speak with him, and then come down again, so we can celebrate the death of the Gribbler
and the brave escape of April Ryan and Ben Bondu's brother. Вітаю, КамАЗ. Ні, насамрэч не тое, каб шмат. Апошняя падзея. Мы адправіліся, мы дамовіліся аб гэтым самым, аб тым, каб нас адправілі да лётаючага народца нейкага на паўднёвым востраве. Мы дамовіліся з капітанам карабля, што нас тут даставіць. Таксама мы здабылі сабе новага сябра, ворона птушку, ён размаўляючы аб птушкам, на здзіўленне, даволі прыкалдасны персанаж. Мы адправіліся для таго, каб адправіцца на паўднёвы востраў. Нам патрэбна яшчэ дзве рэчы, акрамя таго, як проста дазваленне на тое, каб туды адправіцца ад самого капітана карабля. Нам яшчэ патрэбна знайсці для яго навігатара і выратаваць вецер ад чарадзея дзесьці на поўначы, дзесьці глыбока ў лесе далёка знаходзіцца Рупер Кларкс і адзін з чарадзей-алхімік, які скраў вецер, не наклаў заклён, з-за якога ні адзін карабель не можа адправіцца далей. А мы зараз адпраўляемся літаральна да гэтага Рупера Кларкса, а па дарозе мы выратавалі племя неважна, мясцовых кроталюдаў ад злобнага грыблера, істоты, якая жерла іх. Ворон? Ага, трэба са старым размовляць першую чаргу. Яны зараз удзячны нам за ратаванне. Let me see your face, human. Make yourself shorter. That's much better. The human is closer to the soil now, and she may even feel it like we do. Moving, shaping itself, breathing, beating. I don't feel anything. Sorry. So the human is not a digger, but we don't judge her because of that. The human is a hero, she is. Don't call me that. I'm not a hero. I was just in the right place at the right time to help somebody out. She destroyed the evil that haunted our forest and rescued one of our little ones from the creatures of chaos. And so she is a hero. She's the one spoken of in our songs, is she not? The one who will deliver us from an evil presence and who will go on to save the balance. You are she, are you not? I don't know. Well, we will see. We will see. You will sleep in our spirit dig tonight, and then tomorrow we will see. But now, you must enjoy yourself. This feast is in your honor to show our appreciation for your courage. Thank you. Go, eat and drink and dance, and then go to sleep in the spirit dig. We will talk tomorrow before you continue your journey. You are on a journey, are you not? A very long one. Yeah. We are all on a journey, but yours is the most important one ever. So go. I will smoke my pipe and think on prophecies and songs. Go. Ми зараз посвяткуємо нашу перемогу над злобным грыблерам. Што цікава, у іх ёсць песня, яны ўвогуле па тыпу істоты песен. Яны хоць і краты, але яны не капаюць, у сэнсе капаюць там лапамі. Яны пяюць да зямлі, і зямля сама расступаецца перад імі. Яны фармуюць песняй зямлю. Вось. Я вам сказаў, што пасля святкавання мы адправімся ў духоўную, па тыпу яму нейкаю хованку іх, у якой мы правядзем гэты вечар, гэтую ноч. У іх ёсць песня ад чалавека, які прыйдзе выратуе ад зла і яшчэ выратуе баланс. I thought you were supposed to help out in the search. I could have used some assistance this afternoon. Yeah, but I did find some banda, didn't I? Just not the one we were looking for is all. And besides, I was beat. My wings can only carry me so far before I need a twig to rest on and a couple of juicy berries.
Speaking of berries, did you taste the ones they got here? The word is yum. Big yum. I don't know what they soaked them in, but hoo-hoo, man! Well, at least you're okay. No, sure, you know me. I could use a good flea plucking, though. Care to reward me for my diligence? Diligence? Ha! I'm guessing I'll be plucking my own fleas tonight then, and I'm okay with that. I'm blaming you if I wake up with a crick in the neck tomorrow, though. Добре. Ну, я так розумію, що йдемо, розмовляємо з нашими братами. Ну, не з нашими, а з... Ну, ви зрозуміли, коротше. З двома братами, яких ми врятували. Oh dear, it's April. Sit down. Are you feeling all right? I thought you disappeared on me back at the Gribbler's lair. Oh dear, I do apologize. I saw the Gribbler return from the forest, so I ran into the bushes and headed straight for the village. I was going to get help, you understand, but then I bumped into my brother, and I told him what was happening. Well, I'm glad you're okay. Thanks to you, April. How did you kill the Gribbler? Як ми його забили в Lots of лоб. luck and a little bit of quick thinking. My limited talents in the martial arts were woefully underused. Were you frightened? I don't think I've ever been so frightened in my entire life. Kinda exhilarating, actually. Although at this point, I think I've had quite enough excitement for a lifetime. Oh, dear me. I could never be as brave as you, April. Ever. Так, што наконт гэтай духоўнай ямы? What is the spirit dig the elder told me about? Oh, it's a sacred place. A very sacred place. It's where we, the Bonda, can speak with our ancestors, ask them questions, and learn from their wisdom. Yeah? Well, the elder said I was to sleep there tonight. He did? The elder said that? Then you have been honored by him, April. Only those worthy of the spirits of our ancestors can spend the night in the spirit dig. Цікава. Карацей, гэта вельмі святое месца, гэтая святая яма. Духоўная яма. І яны літаральна туды адпраўляюцца, каб размаўляць са сваімі продкамі. І з зямлёй увогуле. Гэта вельмі важная для іх такая рэч. Where is the spirit dig? Right behind you, at the far end of our green. Enjoy the party, guide. Oh, Туди but it's in пишають. your honor, April. You must... Туды не пушаюць просто так. То бок, калі стары сказаў, што трэба... Калі старэйшыны сказаў, што нам трэба ісці, ну, нам дазволена туды, то гэта вельмі высока цэніцца, таму што нават яны ім не ўсім дазволена гэта рабіць. Ось яна. Спірытычная яма, то я так разумею. О, грибки. Добре. It's not a big fire, but it's comfortably warm in here, and the smoke has... Mushrooms? Or chairs? Or both? Ну что, идем спать? I'll just have a look around before... The party's almost over. I'm tired and Все добре, я стомилася і не ожидаю нікуди йти. Ну, I'll just lie down for a few. No, screw that. I'm getting a good night's sleep. That's what I'm doing. I've never been this tired in my life. What the hell do you think you're doing? Гэта хто з нами размаўляе? What? What are you doing here, you arrogant bitch? You don't think you can really save the world, do you? Цудоўная яка? Don't tell me you don't recognize me, April Ryan.
I'm you. That's impossible. This is just another dream. I must be dreaming. Think again, loser. This is as real as it gets. Why are you here? I'm sending you home, that's what. You're a sad little twit, don't you realize that? There's no point subjecting the entire world, 2 worlds, to your feeble attempts at redeeming yourself, is there? Go away, leave me alone. How the hell am I supposed to do that, Einstein? I am you. You are me. Unfortunately for the both of us, we're inseparable. I don't need this Freudian id crap. Not now. There's so much I have to do, so many people I have to help. Oh yeah? Like you really believe that? Like you give a shit about those people? You're doing this for yourself, April, and that's why you're gonna fail. Shut up! Shut up! That's always your way out, isn't it? Telling people to shut up when they speak the truth and shutting them out when they're getting too close for comfort. Hey, don't tell me I do it because Daddy hurt me. Screw that. How do you think you're gonna hold up when this job gets tough if you can't rely on anybody or believe in anything? I'm doing it, aren't I? Yeah, because what kind of choice did you have? Face your problems back home? Face the nightmares? I don't think so. So you run, and you think you're putting distance between yourself and your fear of the past and the present? All you're doing is running straight into an inevitable nervous breakdown. Like right now. You're talking to yourself, April. No, that's not something a mentally stable person would do, is it? Shut up! Shut up! It's okay, April. It's okay. Charlie? Charlie, is that you? Don't you worry. I'm here. I'll take good care of you. Oh, God, Charlie, I'm so glad that you're not here. You can't be. I'm still dreaming. No, you're not dreaming. I'm here, but in spirit only. Is it? Is it really you, Charlie? We are Charlie, your friend. We feel his heart and his mind, and his sleeping spirit joins us. But we speak from the great digs of the beyond, where the songs of the Banda never end. Are they dead? We have passed into the soil. We are spirits, and we have come to guide you. Why, Charlie? Why do you show me Charlie? He loves you, and so he guides us here, into your heart and mind. He loves me? Charlie loves me? You are not alone in the world, April. There are many who care for you. Your friends and your family. Your real family. You are not alone in your journey through life. What do you know about my family? My real family? They watch out for you, April. That's all we know. They have never abandoned you. They have just let you live the life you needed to live, to understand. It's important that you understand. Understand what? That life, even when difficult and painful, is a gift. That love is priceless and rare and precious. That every good action, every good thought counts. And that a single person can make a difference, can change the world, if she puts her mind to it, if she believes in herself, and the people who believe in her. But everything is so frightening. I don't understand half of what goes on around me. Did not the mother say she would help you? Watch out for you? Did not Charlie and Emma, your friends, offer to give you a helping hand when you didn't even tell them the truth about what was going on? And Cortez the Red, did he not prove himself a friend as well? How then can you be so afraid when you have so many spirits to be with you in your darkest hour?
Cortez the Red? Please, tell me what I have to do. I'm just fumbling in the dark here. Follow your heart and your spirit, April, and use your mind. These are your weapons, and with them you will defeat chaos. When you wake, tell the elder that you've had a Bakbar, that you've spoken with the band of spirits, and that your name amongst our people is now April Bandu and Bata, April Digger who will seek and find. Oh, don't go. Please don't go. Глюки от кротовухи. Так, это она. Не пейте кротовуху. Туды і назад. Размова была доўгая, але асноўнае гэта было два духа. Адзін, які прадстаўляў саму Эйпрыл Райан, якая гаварыла, што ну па тыпу ты робіш гэта ўсё для сябе, ты эгоістычная паскуда, вось гэта ўсё. Вельмі непрыемны прывід. Увогуле гэта па тыпу дух зямлі, банта, размаўляюць у гэтай пячоры са сваімі продкамі, і вось яны прыйшлі не зусім духі продкаў, а па тыпу проста духі зямлі. Яны змаглі з намі паразмаўляць. І што яны нам сказалі, спрабавалі нам сказаць, што ты увогуле, Эйпрыл Райан, не адна, табе дапамагаюць і дапамагаюць ну шмат хто, нягледзячы на тое, што ты па тыпу табе падаецца, што гэты шлях ты ідзеш адной, але цябе падтрымліваюць ну усе твае сябры, істоты, якіх ты сустракаеш, і ну па тыпу ты можаш усё гэта рабіць і ты не застанешся адной, нягледзячы на тое, што рэчы робіш ты самастойна. Вось. Але ў канцы самае гэта ну я агульны сэнс перадаў размовы гэтай, бо дэталяў там даволі шмат і ўсё гэта перакладаць я бы не паспеў ніякім чынам. Што ў канцы яны сказалі, каб мы прыйшлі да банта, зараз выйшлі з пячоры і распавялі ім, што яны ну зямля дала гэтай духі зямлі, далі нам імя і сказалі, каб мы прадставіліся для банта гэтым новым імя. Яны па тыпу зразумеюць. Oh, she's awake. April! Калі шчыра, я думаў, што будзе ўсё даволі проста. Мы проста тэлепартнемся літаральна з гэтага доміка ў іх і ўляцім назад Good у morning, старт. Ben Bondu. Але мы трошки Greetings of the new day затрымаліся to тут. you, April. Did you sleep well in the spirit dig? Did I sleep well? Aside from the voices, the apparitions, the sharp rocks poking me in the back, and the moist moss mattress? No, not really. So you were visited by the spirits? I guess. When you told me last night that I would be, I didn't believe you. I thought it was just a manner of speaking, like saying, don't let the bedbugs bite. Our ancestors are close to us at all times. Once in a while, they speak to those who have been chosen to spend a night in the spirit dig. That they spoke to you is a great honor. April, a great honor. Right now, I'd be happy to exchange all the honor in the world for one decent night's sleep. Oh, dear me. You are very funny, April. If all humans are as funny as you, your cities must be filled with laughter. The Elder wishes to speak with you again. And I must sing now, down in the tunnels. It was decided this morning that I was finally ready to join the Diggers. I'm happy for you, Ben Bondu. Thank you. May the balance provide you on your journey, April. You will be in my heart always. And you will be in mine, Ben Bondu. Always. You will come back when your journey is over. I'll try. Goodbye. Oh my. I cannot stand farewells. But farewell. Добре, бувай. Маленькага долучылі да ўжо гэтых самых для капальшчыкаў. Вось гэта па таксама павага. Так. He's sleeping. Ён спіць. I'll wake him up when I'm ready. Стары, раскажы, што за халера была? So, you are awake? Did you sleep well? As well as can be expected, I guess. Does the word Bakbar mean anything to you? Bakbar? Where did you hear this word?
The spirits told me that I'd had a Bakbar. So the spirit spoke to you openly? You are lucky, human. Some who enter the spirit dig never come out again, and some spend the night but hear nothing. But to you, the spirits spoke. A Bakbar is a vision of yourself that speaks the truth in two ways. One is the dark truth. This is how you see yourself when you are not sure of yourself or angry with yourself. The other truth is the very opposite of the first. This is how you must see yourself to be happy. But the spirits remind us that both are important, that you cannot love yourself without first seeing your flaws. The people I saw, were they really there? The spirits use masks to convey their messages, and they speak in voices from the past or the present that carry great weight with you. The messengers are never the same, nor the message. But you must take care to hear and heed their words. I was told that my name among the Banda would be April Bandu Mbata. She among the little ones who seeks and finds. So, you are the one we sing of, the human who would come to aid us and to save our world, and who will then tear it apart. You bring tidings both happy and sad to the Banda, April Bandu Mbata, both hope and despair. This world will never be the same again once you have passed through it. But we are grateful, and I'm proud to have met you and to give you what you came for. It was just luck that brought me here. I didn't come for anything in specific. Yes, you did. This is what you came for. Что он нам дал? What is it? This is the stone given to us by the fathers to keep safe until this day. It has been with us for so long. Ни холера себе. Oh, it's a piece of the disc. Then you know it. You came for the stone even though you didn't know it until now? I guess I did. Thanks. Now, you must continue your journey, April Bandu Mbata. Remember that this is your tribe now, and so you are welcome at our fires and in our digs whenever you come this way again. I'm honored. Thank you. May there always be soil between your toes, April Bandu Mbata. And between yours, Elder. Goodbye. Ашмурать, мы только что знайшли один з кавалкаў дыска. Одну чвэрць. Так? It's a piece of the stone disc I got from the Banda people. Ну так, я не вельмі па яму скажаш, але добра. Такога нешта надзвычайнага ён расказаў пра тое, як працуюць гэтыя духі. Ён сказаў, што духі прыходзяць з двумя маскамі. Адна маска гэта таго, як ты сябе бачыш, калі ты сам сабе не падабаешся, ну, калі злуешся, а то бок дрэнная маска. І маска такая, тая, якая пазітыўная, скажем так. І вось тое, як нам з'явіўся дух гэты. Што яшчэ? Тое, што у іх у песнях ёсць песні аб, ну, не Эйприл там дакладна, а Банду Mbata. Вось гэта па тыпу нейкая чалавек, які прыйдзе, выратуе і іх, і ўвесь сусвет, і баланс. А потым прынясе вялікае няшчасце. То бок літаральна наша персона у іх песнях узгадваецца як адначасова і як нешта добрае, як нешта дрэннае, просто ну па тыпу хваля зменаў па ўсяму сусвету. Вось такая цікавая рэч. То бок мы не толькі прыносім надзею, але яшчэ і адчай, як ён сказаў. Ці можа калькулятор гэта замаскаваны кавалак дыска? 100% маўпа гэта замаскаваная. Я не ведаю, навошта, нам кавалак дыска. Нам патрэбна, наконт дыска, нам патрэбна 4 кавалкі дыска і 4 камяні, якія можна ўставіць у гэтыя дыскі. Вось. Яны цалкам, калі аб'яднаныя, яны атрымліваюцца ключ, які дазваляе нам трапіць у вежу цэнтра баланса.
Нам яна была вельмі патрэбна. І вось нечаканы момант, калі мы атрымліваем гэта ад проста краталюдаў, якіх мы проста сустрэлі ў лесе. Малпа. Я 100% карацей, у малпы вочка гэта будзе яшчэ камянём, а частка барабана будзе гэтым самым, ну, дыскам. Часткай дыска. Арона, падымайся. Час настаў. Wake up! Добрай раніцы. Turn off the big light, Mommy. It's called the sun, Crow. Welcome to the world of the living. Oh. I was having this weird dream about a big-ass turkey wearing a pair of red shoes, and you were there, and he was there, and maybe it wasn't a dream after all. I think it's safe to say that you need therapy, and we need to leave right now. We do? We do! Let's go get him! Who are we getting again? Some evil alchemist out to rule the world with his powerful and destructive magic. Yes! Exactly! I'll keep an eye out for other potential threats then, shall I? Like, marauding mice? You do that, Crow. Thank you. Добре, він буде доглядати наш шлях, а нам треба у болоти. Так, а це у лес, а це у болоти. Ну, про з болотом, може, і доберемося тоді до іншого боку, бо... Mosquitoes everywhere. I hope one of those clouds doesn't get a whiff of me in charge. The last thing I need now is malaria. Swamp water. There are things moving down there. Big things. Чудовно. Ну, добре, йдемо далі. Ми, може, таким чином переберемося There's през... an ordeal I'd prefer not to go through again. Did I drop something? It feels like I dropped something. Whatever it was, one of those things probably ate it. Чекай, що ти загубила? Что же ты загубил? Ты что? У нас зник один предмет. О, блин. Мы згубили предмет. Это спіс того, кому треба доставить мапы. Холера. Нам зараз прийдеться його здобувати. Я на полдня проходила през це болото, тому не збираюся туди йти назад. Чудовно. У нас нема спису, яким сказано, де здобути, по типу, гэта была наша наводка на навигатора. Карты скрали. Не-не-не, там по типу тое, што ей упал нейкі предмет у болота, і яна не стала яго доставаць, бо нейкія рэчы у болоце забралі гэта. They feel very soft to the touch and soothing like skin moisturizer. I'll bring a few in case my hands get dry. Never hurts to be prepared for a dry skin emergency. Добро. Пирожки собрали. Ого. Где же может сидеть алхимик? Блин. Что? Гульня? Не отваливайся. Зараз. Оп. Вы бачите? За стробоскоп. Я ожидал скриншот заробить, але гульня такая не. Скриншоту не будет. Так, инвентарь. Это ось. Soft purple moisturizing flower. Добро. That must be Roper Clax's castle. The whole gravity-defying bit kind of gives it away. Ну, добре. Я так розумію, що нічого тут ми натиснути не можемо. Статуя, яка тримає... Що? Nice stonework, not particularly realistic.
Those berries look ripe and juicy, but my mom taught me never to judge a book by its cover. They're probably poisonous and almost certainly fattening. Што яшчэ можна глядзець? Я так разумею, гэта наш пра статую туды, гэта адзіны шлях увогуле наверх. Это шлях у лес. Uh-oh, I'm sinking. Ага. That was a bit scary. I could have lost my shoes. And I guess my life. То бок яна не можа прайсці. Nuh-uh. That marshy ground between me and the berries looks treacherous. I'll probably... Так, а як тут дабрацца? Я магу паклікаць нашага сябра, правильно? Ну, можа, гэтыя ягадкі здабыць. Нам-то не патрэбна туды ісці. Давай. It's chilly out here. You should really be wearing a sweater, doll. You don't want to catch a cold, not with the fate of the known cosmos on your shoulders. I'm fine, thanks, Crow. What's going on with you? Keeping my eyes open, you know, floating on the warm winds, doing that whole Hawkeye shtick. I'm getting pretty good at it, too. I spotted you from at least 100 yards away. Impressive. Yep. They don't call me the Lord of the Winds for nothing. Do they really call you that? No, but soon, by the balance, they will. Now, what can I do for you, sweetheart? Так, можеш, Кайло, сказати? Nope, the marshland's too З їм треба просто... А, ось. Crow, I need Взаємодінчить. you to fly over there and get some of those berries for me. And Crow, Yes, ma'am. don't eat the berries. No, ma'am. Цудоўна. Мы можам карыстацца ім, каб здабываць рэчы, якія самі не можам. Thanks, Crow. You got it. I'm gonna go back up there and work on my eyesight. I ain't stopping until I can spot those cute chicks from miles and miles away. Угу. Вось так ён узяў і проста уляцеў. Ну, добра. Давай. Даглядай. Даглядатар. Так, а калі іх змяшаць разам? Опа. Што мы там крэм I'm атрымалі? not particularly hungry. It's some sticky, mushy moisturizing cream I made from the berries and the flower. Мы увільгатняючы крэм зрабілі з усяго гэтага. Навошта? Не ведаю. Мы маглі, таму зрабілі. Так, яго можна нешта прымяніць? У гэтым ёсць нейкі сэнс? Зараз просто пагляджу, ці магчымасць нейкае ўзаемадзейнічанне ёсць. Не бачу. Зараз яго з колай, так. Ідэальны варыянт. Калі што, гэта літаральная камбінацыя магчыма. Кола ёсць у паліцэйскім участке. Мы можам здабыць там колу. І вось з гэтым крамом змяшаць. А это же, ё-моё, там жывы чалавек, это... Oh my god! What are you? I don't understand what you're saying. Can you try to open your mouth a bit? Impossible? Okay. Okay, there's gotta be some way to help you talk. By the way, can you help me get up there? Into the castle? I don't know any magic, sorry. But I'll try to find a way to soften you up. Ідэальна, у нас ужо ёсць рашэнне на гэта. Так, добра. Трымай. There. You feel better? Softer. Yes. Unfortunately, I don't think the salve will be effective for very long. I'm April, by the way. Lorhan, I'm a sailor.
and you've got to help me get out of here. I don't think I can stand it much longer. Що з тобою здарилося? Як це в огулі, як ти став статуєю? Blasted alchemist cast a spell on me, turned me to solid rock. Then he put me here to be gatekeeper and anchor for his blasted castle. That was near 6 full moons past now. You've been here for half a year? Curse the balance. When you say it like that, it is an age. My wife is sure to have taken someone else's bed by now. Blasted magic. The Vanguard were right. Что ты маешь на увазе, Вангард меў рацыю. Ён гаворыць, што яго ператварылі ў слуп гэты 10 паўгады таму. Ён вось так стаіць і з'яўляецца якарам для гэтага замка лётаючага. І яшчэ па тыпу як дае магчымасць іншым трапіць у замак праз гэты там што ланцуг прычэплены. What do you mean the Vanguard were right? That we've been at the mercy of the balance for too long. It's time to make some changes. Put the control back into the hands of the people. How would that have helped you? Well, for one, there wouldn't be any rogue magicians like this Roper Clax running about causing trouble. Do you not agree? I'm not about to argue politics with you right now, Lorhan. I'm in a hurry. Who's arguing? And blasted be my rocky hide. Get me out of here. How can I help you? It ain't just me, April. There are dozens of men up there. Servants and sailors and merchants and soldiers, all sent here by their masters to deal with Roper Clax. Ha! Cursed be the balance. We've all been turned to stone, and our souls trapped in a crystal that the madman keeps in his tower. He draws power from that, power that shouldn't be his by right. But this blasted problem with the balance has upset the natural order of things. If the Vanguard were in control, this would never have happened. Things would be like they used to be a long time ago. Everything was good then? Oh, sure, there were problems, but this rift, it ain't natural. Science and magic belong together, in the hands of the people, not to some naked guardian fellow on a tower somewhere far away. Listen, we've got more important things to think about, like how I'm going to get inside the mountain, beat this Clax guy, and free your soul. Yeah, you're right. And I can feel my muscles turning to stone again. We must hurry. How do I get inside the mountain? I'll pull the stairs down for you. Usually when Clax comes and goes, he softens me up for a bit, just so I can raise and lower the stairs for him, and then he changes me back to solid rock again. Once you're inside, and if you manage to defeat the madman, and I don't see how you're gonna do that, a young woman like yourself. I'm pretty resourceful, and I'm not your run-of-the-mill teeny bopper either. You're what? Anyways, if you defeat Clax, you must find his study and break the crystal, the Soul Stone. That should break the spell and give us back our flesh and bone bodies. Sounds like a plan. All right, here goes. Watch your head, April. Окей, все просто. Ось він напускає зараз лестницю для нас. Оп. І зараз можна трапити внутрь. План такий. Нам треба зайти внутрь, забрати, знайти камінь магічний Роперта Клакса, в яким сховані душі усіх, хто кого він тут у каміння перетворив. Добре. Who is that? Wait, don't tell me. Evil wizard. They all sound like Richard III on crack. Треба заховатися. Сюди. Ось. Мы здабываем тут людзей і ўсіх, каго адпраўлялі за Ропером Клаксам, ён ператворыў камень. І яшчэ вось гэтая статуя, якую мы зараз трошкі размягчылі часова, ён увогуле вельмі падтрымлівае ідэю, каб усім кіраваў Авангард. Авангард — гэта нашы ворагі, з якім мы спрабуем змагацца, бо яны спрабуюць аб'яднаць два сусветы ў адзін, а гэта правядзе да калапса ўсяго сусвета. Вось. На некаторы час усё будзе добра, а потым будзе калапс. Раней ці пазней. Вось такая справа. Стона.
і ён зноў не дапамагае. Калі яго перагарнуць, можам прыляпіць вось. Не? I look like a serving maid. Зараз прыляпіць, не? Валера, то бок яно на кароткі момант становіцца. На той дзверы не дабрацца, нам трэба пераключыць гэтую штуку і пакінуць, як яна ёсць. Зараз я пабегаю тут трошкі. Whoa, I'm not afraid of heights, but this is kind of scary. Something tells me that door down there is important. But how am I gonna get to it? Jump! Jump into the abyss! Пытаецца скакаць у бездань, такая сабе ідэя. Але ён вельмі настойліва яе прапануе. He's got his hand out like he's begging. Бацам бы ён жадае чагосьці. Паспрабуем яму даць што-небудзь. У нас ёсць грошыкі. Опа. І што гэта дае? Вогненыя рукі. Ага, окей. Там нешта з'явілася, мне падаецца. Чаму я зараз не магу падбегчы і паглядзець? Як было раней, не? Ага, жывая дзвер. Нейкая. He's got his... Добра. На ту дзверы мы так просто не трапім. Гэта выхад туды наверх, мы не можам забрацца, нам патрэбна нешта з гэтым гадзіннікам зрабіць, каб змяніць гадзіннік. Я не ведаю. Там ёсць момант, калі мы перагортваем гэты гадзіннік, ён цячэ як быццам бы вада альбо нешта гэткае. Дзе той чафатэль? The sand's running through the wrong way. Чекайте-ка яшчэ раз. Песок сыпецца ў адваротную крамку. Цудоўна. А як мне на гэта паўплываць? Гэта ж нічога мне не дасць. Калькулятор доклада мне нічым не дапаможа. Вось зараз я магу ўзаемадзейнічаць. Я 100% упэўнены, што ў гэты момант, які павінны нешта зрабіць паспець. Гаррі Поттер, я зараз магу пераблытаць, але мне падаецца, гэта гульня 2000 года. Зараз. The Longest Journey, калі ты выйшла? Яна 1999 года. Першы Гаррі Поттер, наколькі памятаю, нешта 90... таксама нешта гэткае. Прыкладна 1 год. І філасофскі камень. Першая навелла. У 97-м, то бок 2 гады розніцы. Не, яна выйшла пазней. Гаррі Поттер ужо існаваў у гэты момант. Так, а як мне... Што, давайте паглядзім. Яна сыпецца неяк уверх. Гэта нічым мне не дапамагае. А калі я перагортваю, я магу взаемадзейнічаць з ёй. Гэта таксама мне не вельмі дапамагае. Паспею я проста прабегчы. Чы ўсё не. Яно спецыяльна так зроблена, каб мы не паспявалі.
Альбо не, паглядзіце. Гэта шлях у адзін бок. Я думаў, гэта It's a немагчыма. mirror door. I look different in that mirror. Darker, scowling, scarred. Must be the light. Дзіўная дзвера, якую мы не можам нічога зрабіць. Who's knocking? It's a stone door. Каменная дверь. Эй, я не тут тебя натиснул, куда Ouch! пошел? God, this is just a painting of a staircase. Not fair. Now I understand how Wile E. Coyote felt. That damn bird. Карацей, скрозь гэта нельга прайсці, таму што там літаральна просто малюнак лесвіцы, там няма лесвіцы. Цікава, можам вызваць зараз нашага сябра? I guess he's not around. I should try. Это так не працуе. This is just a painting. Это просто малюнак. А што мы можам з гэтым зрабіць? Якая мне розніца, ці гэта малюнак, ці не? That gargoyle's holding a large. Каменныя дзверы. Што магу зрабіць з каменнымі дзвярыма? Оп, адчыніліся. Ага, і тут таксама ёсць, зразумеў. Так мы можам вяртацца назад. Такое што гэтая вежа не мае ніякага сэнсу. Ну, ёсць сэнс, але мы нешта як натыкаваю. Так я магу спусціцца ўніз. А чым мне гэта дапаможа? Нічым. It's a mirror door. I look different in that mirror. Мы адрознімся ў гэтым люстэрку, хутчэй за ўсё штука ў святле. А ў нас святла ніякага няма, каб мы не змянілі яго, правільна? Вось зноў часовая штука. І? Што далей? Ага, вось мы выходзім унізе і можам паразмаўляць гэтымі дзвярыма. Усё. Вось мы разабраліся. That's one stony face. That's one stony І што, face. а можам з ім паразмаўляць? That's one stony face. Гэта цябе не зацікавіць, не? Гэта? Не? Он цябе можа паўплываць. Я не бачу That's one аніякага stony face. варыянта для сябе, каб сюды выйсці. Цікава, ці One магчыма? stony face. Ці магу я сябе неяк залочыць тут? Ну, па тыпу, так трампіць, каб немагчыма было прайсці далей. Так, што яму можна... Каменны ты наш. Гэта яму без розніцы. Гэта таксама. У мяне зараз... Добра, вяртаемся назад, паспрабуем. Ага, і мы выходзім унізе. How the heck did I end up here? Добра, зразумеў. То бок мы можам прайсці ў адзін бок, і мы тады ўсё, тады мы не можам сябе залочыць. Я яшчэ раз захаваюся, бо адчуванне таго, што я тут усё паламаць магу, вельмі высокае. Можам поўнасцю прайсці і трапіць да дзвяры, але ці дапаможа мне гэта? He's got his hand. Так, ён жадае грошыкі. Можа, мне патрэбна асабістае толькі адное святло нейкае запаленае. Прыклад, толькі ніжняе. Оп, запалілі. І ў нас апынулася што? Перачніца?
pepper. Культи. Добре. А тут соль. Ага, у яго перечніцы і соль. Зараз. Гэта не мае ніякага сэнса. Што за безглуздзіца? Ну, добра, працягваем. Чародей трошечки адбіты. Спей. Цудоўна. Так, мы можем гэта. Перед тым, як мы пойдзем, давайте перачніца, якую нельга там выкарыстаць. Тут таксама, і тут таксама. Ідзем далей. Тады атрымліваецца, я адзінае, што магу, гэта выкарыстаць гэтую перачніцу соль на дзвяры гэтай. Што таксама не мае ніякага сэнса. Так, ну што, перачніца. Оп. Оп. Добра, чихнула дзвер і адчынілася. Добра, давайте захаваемся далей. Усё лагічна пакуль што. Big, certainly, but I can't see anything through it. It's like there's a thick fog outside obscuring everything. Можна ў вежу прайсці далей. Say whatever you want about Roper Klacks, he certainly knows how to keep a big fire. Oh, wait. Are those human bones down there? Такая, можете говорить что заўгодна о Руперце Клаксе, і он дакладна ведае, як распаліць вялікі агонь. І я такая, оу, пачакайце-ка, гэта што, чалавечыя косткі там унізе? Finally! I was beginning to think you would never make it through my labyrinth. Welcome to my humble home. Do you like it? I had it built according to my own specifications by the most skilled architects of Arcadia. They have since become a permanent and quite attractive fixture of their own building, of course. Oops. Oh, but I forget my manners. I am, as I am sure you already know, Roper Klacks. And you would be? April Ryan, pleased to meet you, sir. Oh, but the kitten has manners. How precious. How very precious. I am tempted to not turn you into stone. You would make a spirited wife and mother to my Видишь, что, Руперт Клакс? Иди-ка ты нахер. But no. It will be more fun to destroy you. Так само иди нахер. Yeah. Why did you turn those people into stone? Questions, questions, questions! I do not need to explain myself to you, little bastard child. Do you know who your parents are? No, of course not. Too stupid! What? What do you know about my parents? Suffer the little children. Oh, how I love that phrase. It is my life's philosophy. I like suffering, especially the suffering of innocent children. Their screams are so pretty, their tears so salty. You're a real shit, Klacks. Згодны. I know you are, but what am I? Why did you trap the wind?
Why does the wolf eat the sheep? I don't think you answered my question. Because I can, little girl, because I can. And because of who I am. Because I am hungry. And because the time is right. I think you did it because you're insecure and you have to show off your petty magic to the world. Shut your pretty little mouth. I will devour you. I will... But we must not lose our self-control, must we? No, we must not. Трошечки дахом поехал. Prepare to be defeated. Prepare to be defeated. Pah! Clichés! Is that the best you can do? Малфой я бы кинул так. Yes. And you plan to do what? Witness the men who came before you with their weapons and their magic. Look what happened to them. Turned to stone. Each and every one of them for all eternity. I even own their souls now. And they will feed me and keep me strong for as long as I need them. How original. Been reading a lot of fairy tales lately, have we? Oh, how precious. Упс. Можно клялку без этого? See? I could scour your flesh off your bones in a second, little girl. Now, do you think you could defeat me? How about a proper challenge? Зараз мы его подманим. Не ведаю. What do you mean by a proper challenge? Ён абсурдна будем яшчэ больш абсурднымі. I'm not a wizard. Wizards? Frauds, the lot of them. The only real magic is the magic of alchemy. But of course, you cannot defeat me with magic. That is why I will win. What's so great about beating me with magic? That's not a challenge, that's a walkover. If we even the odds out a bit, you'll have more fun and satisfaction from turning me into stone later. You are trying to trick me, I know that. But you intrigue me, little girl. Go on then. Issue a challenge worthy of my powers. Так, щоб я мог такого пропонувати. Зараз ми можемо контролювати собі, добре. Давайте-ка, раз. Треба придумати йому нейку задачку, з якою він просто так справитися не зможе. Калькулятор. Тримай. Калькулятор можна використати. I challenge you to a contest of simple arithmetic, using only this petty little device against your supreme intellectual powers. Give me your best shot, but after this, I will take your soul and trap you in stone for all eternity. Зараз калькулятором прокинем. Sounds good to me. Okay, here's one. 49 times 11. 49 times 11 what? Numbers. Okay, think of apples and oranges. 49 apples times 11 oranges. 49 times 11. Let's see. Carry the 1 over, divide by 3. Жокомас докладно змагався з чарівниками у нього. So that leaves us with 9! Aha! Wrong. It's 539. That was an easy one, Klax. Is that the best you can do? Давай, Клакс. 2 out of 3. I'll give you an even easier one this time. 603 divided by 3. Ooh, you underestimate my powers, little girl. 5,867.2.3. Aha! Way off, buddy. It's 201. Sorry, you lose. Give me that thing. Давай, забирай.
Сам розбирайся з її. Ooh, this is intriguing. Ого, калькулятора не бачив. What does this do? Oh my. Ah. А гэта як працуе? Окей. Упс. Мы запихнули только что Рупера Клакса у калькулятора, я правильно все зрозумел? Math was such a waste of time. Так. Давайте заховаемся. У нас гэты самы замак увесь уляцеў. Трэба нешта рабіць з гэтым. Крышталік, які хутчэй за ўсё нам патрэбны, але акрамя крышталіка, што ёсць? These curtains haven't been washed in years. Typical. Evil alchemists spend too much time mixing potions and coming up with megalomaniacal schemes and not enough time doing basic household chores. О, там зверху нейкая... Блін, тут усяго панатыкаць зараз. There's something behind the curtain. Clever fellow, that Roper Clax. Who'd think to look there? Што ты там схаваў? Рупер Клакс. Трошечки проветрым. Зеля... ну так, з гэтым мы можам, у прынцыпе, паспрабаваць прызываць нашага сябра, правильно? І можна дастаць вось тое зелле, якое зверху. Як у тебе справы? What's going on? Nice digs you found here, though I'd cut down on the mad alchemist decor just a little. It's just not you. I don't plan on sticking around, Crow. Heck, why not? You'll be mobile. Home security is not an issue, and you can strike fear into the hearts of men. When you put it like that, no. Hey, up to you. So, why'd you Слухай, call мне me? там принести невеличкую реч. What's going on out there? What's going on is that we're currently cruising at an altitude of, very high. Зараз заряти мне, я And думаю, where are we куди. heading? We're very slowly going nowhere except up. There's no wind, remember? It'll start getting chilly and hard to breathe in a few hours, however. That won't be very pleasant. I could use some help. I'll try my best. Just let me know what you want me to do. Ну, яго... Ён мае рацыю. Тут праблема ў тым, што мы можам... Think you can get that red flask for me, Crow? Unless you want me to Зараз knock it down гэты for you? замак улетаю літаральна проста way. ўверх. It's Нас too не large and зносіць unhandy нікуды. for my claws. У сэнсе, а што? Ён не можа дастаць. Так, нам патрэбна. Што ён можа? Што ён яшчэ можа для нас зрабіць тут? Яшчэ фласка нейкая. Дык вось. Мы зараз лецім літаральна ўверх, таму што ветра няма, таму што мы яго... Ну, яго ж проста не існуе, правильно, зараз? Ён з Рупер Клакс яго скраў і сядзіць у сваім замке, ну, ўжо сядзіць у калькулятары, гэта яго новае месца, дзе будзе адпачываць. І мы проста з-за гэтага хутка нам будзе няма чым дыхаць. І гэта невялічкая праблема, якая ў нас ёсць. Можна я заберу гэта? Зараз усё змяшаем разам і, як звычайна, проста падарвем. Чаму ты не можаш забраць яшчэ раз? Ну? No. Crow might drop and break the bottle. Ага. То па тыпу я павінен яму даць нешта, каб ён не згубіў яе. Вось гэтым ты можаш? Я магу неяк прыляпіць яе? Не ведаю. Ласкі рознага. Белая эсэнцыя, зялёная эсэнцыя.
Чым ён можа аднесці назад? О, у мяне монеткі амаль скончыліся ўсе. It's a big old skull with a weird blue light inside. Цудоўна, забіраем. Так, у нас есть. Что там? Ага, мы можем змяшаць тут усё. Толькі мне так падаецца, без той фласкі зверху у мяне нічога не атрымаецца, так? It's a big cast iron pot simmering over a slow fire. Так, жоўтая нейкая яшчэ. Белая, синяя, жоўтая, зялёная. А чырвоненькую мы тую дастаць не можам. Хогвартс Легаси? Так, займаемся зельями. Тут 5 штук можно налить. Я так разумею, по одной кожной. Прикладно так, в нашем выпадку. Ну, тогда нам без вариантов, нам треба будет туда сверху забрать. Кришталик, что-нибудь допоможешь нам? It's a crystal ball with tiny specks of light, flitting back and forth inside. This must be where Klax has trapped the souls of all those unfortunate people. Так, і як мне гэта дапамагае? Ворон не ожидае нічога рабіць. Вялікая кніга. О, давай-ка почитаем. Ага. Дякую вялікі. This page has been torn out, leaving only part of it readable. If he bothered to tear it out, it must be important. Дзе можа быць яшчэ кавалак тады? Only part of this. Алхіміямі. Томік алхіміі. Ён дзесьці, атрымліваецца, схаваў другі кавалак. Дзе гэтая кніга можа быць? Можа, увогуле ў іншым пакою. Ну, може і не. Evil alchemist or not, at least he's made some effort. Я питається безсенсовно, там чи все нічого не буде. Так, ну, блін. Дакладна нам, я 100% упевнений, що ми вирішимо той пазл без гэтай фласки. Яна адзіная, якой не хапае. Яшчэ раз у нас ёсць зялёная, синяя, белая. Так, синяя, белая, жоўтая і ты самый, і чырвоная там. Ну добра, давайте паспрабуем зрабіць што-небудзь з тым, што ёсць. Бо іх літаральна 5 тут. Цікава, ці парадак мае важнасць нейкую. Хутчэй за ўсё, гэты пазл яшчэ не вырашаецца без... Ага. Даведацца, то ён так і гаворыць. Спачатку даведайся, што я павінен змяшаць то. Халера. Ворон, скажи мне. Что-нибудь. Скажи мне, что мне робить. Ты не ожидаешь? Яму бутэлька не падыходзіць. А што у нас ёсць, каб яму дапамагчы? Монетка яму не дапаможа, гэта яму не дапаможа. Магу я неяк яго аб'яднаць з чымсьці са свайго інвентара? Вось так, напрыклад. Окно, інвентар. О, глядзіце. Можна яго заставіць. Не ведаю. Ну, гэта ўсё бессэнсоўна тады. У акно яго выкінуць? Need some fresh air, Crow? You kicking me out of here? Yeah, I do. Мы не можем яго ў акно пікнуць. Ё-маё, а як туды дабрацца тады? Можа пракінуць. А што яму даць такога? Чым ён можа скарыстацца? У мяне трошки скончваюцца ідэі. Зараз я хутчэй усё пайду глядзець у падказкі. Ну так, я не ведаю.
паперкі у нас няма кнігі гэтай. Калі тут толькі піксель-хантингам нейкім не знайсці, з чым можна яшчэ паўзаемадзейнічаць. Самае цікавае. Куды дзе падзеўся гэты калькулятар? І якім чынам увогуле ён сабе запіхнуў гэты калькулятар? Мы ўвогуле ніякіх намаганняў не зрабілі. Ён сам там нешта дарабіў. Добра, гляджу праходжанне. Так. Где яно было? Туды і назад, вось яна частка. Што? Што я тут не побачыў? Only part of this page is readable. Што гэта такое? It's a spell. Гэта заклён, добра. Clouds and spiders Ага. plus magic finger? If alchemy is anything like chemistry, that last one is probably some kind of catalyst or something. Clouds and spider web plus catalyst makes invisible? Гэта ні халера мне не дапамагло, я зараз зазірнуў, і гэта павінна неяк мне было падказаць, як скарыстацца... Вітаю, Альянс, вітаю. Так. По типу заклён ёсць. Мы, і там трэба было націснуць, і тады мы атрымаем заклён. Там было воблака. Там было по типу як павуцінне. І было яшчэ палец нейкі. І потым мы зелле небачнасці атрымліваем. І што гэта атрымалася? Нейкі быў, Ну, добра. Там палец нічым не дапамагае. Зялёнае, гэта... Ну, можа, гэта павуцінне будзе лічыцца. Я чую дрэвы нейкія, калі я закінуў зялёную. Выбух нейкі. Whoops, that didn't seem... Ага, добра, мы зараз можам рабіць нейкія мікстуры. Так, сінее тады. Не ведаю, што за яно. Не зразумела, я нешта раблю. Я гукі чую. І гэта выбух. Whoops, that didn't... Так, першы мне блакітны можа. Я могу зараз у праходжанне зазірнуць і адразу адказ атрымаць. Але я спрабую хоць трошкі зразумець гульню, у чым яе сэнс, як ёсць. Трэба без жоўтай? А чаму так? Там атрымліваецца, што патрэбна воблака, павуцінне і гэта самае, палец, ну там персёнак нейкі. It's a big cast iron pot simmering over a slow fire. Слухай, можа іх агледзець можна. Вы глядзіце. It smells like ozone. Озон, вось. It feels moist and light. Fluffy almost. Гэта вось і воблака, і ёсць воблака. Дакладна. Усё зразумеў. Давайте зараз зламаем гэтае зелле. It sounds like distant thunder. Это дакладна аблокі. Зараз жоўтенькае зараблю. Whoops, that didn't seem to mix too well. Добра. Глядзім далей. It smells hard to define. Sharp, decisive, earthy.
feels cool to the touch, like Ага, ice. як льод. Ну, лед каратей. I can hear a distant tingling sound like Это лед, мороз некий. it smells like pearls of morning dew. It has the texture of thin strands of hair. I can hear the rustling of tiny legs. Я не розумію, що це. Упс. Зараз. Паутине? Серьезно? Это не подобно на паутине. It smells like fresh flowers. А, тонкое волосье и маленькие лапки. It feels soft like satin and very fragile. It sounds like the rapid flapping of fragile wings. Угу. It smells like fresh flowers. Кветки. It feels soft like satin and very fragile. Мягкое. Ну, кветочковое поле, я так разумею. Мотылек? Ну, It может. sounds like the rapid flap. Ну, в любом выпадку. У меня не хапает тоді інгредієнта. Перстенок може... Тут есть у яго перстенок 10. Вот это атрымліваецца. Мне патрэбна воблака. Ёсць. Ёсць воблака. У меня что-то ингредиенты не хапает. Мне не хапает там... Блин, не то натиснул. Угу. И усё? It's a tap used for emptying the contents of the pot into a container. Мне ж не хапает It's третьего. a tap used for emptying the contents of the pot into a container. Что лед додать? Ну, я не ведаю. Ну, давай попробуем. I'll just pour the finished potion into one of Угу. Я что мы отрымали? like so. Fortunately, they're small enough to carry. Добро. Первое есть. Зелень бачности. Добро. Зараз паспрабуем. Мне падаецца, гэта альбо... ну, там ёсць... як яно? Люстэрка ж? Звер з люстэркам. Можа... О, пачакай, не калера мы выйшлі. Дзіўна. Добра. Выкарыстаць яго... А, на сябе тады, мне падаецца. Каб нас не пабачыла гэтая же люстэрка. I'm invisible. That's so cool. It's a Зараз mirror што? door. І што з ёю? It's a mirror. Не, я ведаю, It's a што... mirror door. Магу яго прайсці скрозь яго. А, што гэта там? Слухайце. А я дагэтуль мог націснуць на гэта. Я думаў, гэта Solid кавалак. again. Good timing. I've got to hold on to this stuff. If nothing else, Я it's зараз perfect for увогуле sneaking into заблудаўся. clubs back Гэта, home. ну, са шклом, я думаў, трэба прайсці скрозь яго. Я думаў, што гэта беленькае, якое там унізе было, гэта кавалак святла. Я зараз выпадкова на яго націснуў. Па тыпу, гэта было ненаўмысна. Я думаў, што там просто невялічкі кавалачак святла, я павінен прайсці скрозь шкло кудысьці далей. І там цёмны варыянт нас быў. Окей, добра. Натыкаў. У тым пергаменце хутчэй за ўсё гэта, ну, закрану далей. Нам то патрэбны It's a ён быў. page that's been torn out of a book. Зараз мы ў кнігу укладзем. From the intricate schizophrenic handwriting and the frighteningly detailed illustrations, I'd say it came from a spell book. I could be wrong, but no. Што яно нам дасць тады? Дивусь. Паставім яго. Вось, іншыя заклёны.
тады атрымліваецца, калі формула далей Butterfly пайшлі. wings with clouds makes leaf. Makes you light as a leaf, probably. Лётаючы заклён. Вось. Clouds with brimstone makes storm. Storm? I can bring the wind back with this potion. Так, вось так мы можам вяртаць назад вецер. Brimstone with brimstone makes Big Bang. Зараз мы ўсё Like a панаробім. firecracker. I always wanted a firecracker. Spider's webs Духовочку. and butterfly wings makes... What is that? A chain around a chaotic symbol? Chaotic like magic? Chain magic? Bind magic! Матарёк ёсць, лёд ёсць. Я вось гэта не зусім магу Clouds зразумець, with што яшчэ раз. brimstone makes a stormy wind potion. Брімстоун гэта жоўтенькі, я так разумею. Так, давайте Look like a serving maid. давайте я выпишу сабе, каб не запамінаць гэта ўсё. Дайце мне момант. Так. Бабочка. Воблака. І у нас заўсёды скончваецца ўсё льдом, па тыпу. Я так разумею. Гэта у нас палёт. Добра. Яго мы можам здабыць. Можа быць, гэта вось значочак гэта чырвоненькая будзе. Тады воблака. Камень. Плюс лёд. Гэта у нас ветер. Далей два камяні. Камень плюс камень. Плюс лёд. Гэта выбух. І апошняе у нас павуцінне. Плюс бабочка. Там поле по типу через все. Ну, нечто такое. И лед. Это у нас магия сковывания. Трэба яшчэ один компонент. Ну, я думаю, гэта вось чырвоны гэты фіал будзе. Лістик, может, тады зможам здабыць гэты вугалёк. Так. Я думаю, что тады атрымліваецца, ну, бримстоун, я не памятаю, что такое бримстоун только. Ну, камень, карацей. Бримстоун. Это сера. Окей. Ну, вось оно і будзе. Хутчэй за ўсё. Чырвоненькае. Зараз мы палётам туды дабяремся. А для палёта мне спатрэбіцца яшчэ раз. Так, бабочка. Бабочка у нас гэта зялёная, наколькі памятаю. Калі нічога не праблытаў. Далей воблака. Там матылёк жоўты. Ну добра, давай ужо. Ён мне не дасць магчымасці нічога зрабіць. Давай ужо даб'ем мікстуру. Whoops, that didn't... Пераблытаў. Жоўты тады. Ёсць. Белый. Зараз наварам мы тут. Літаральная я, калі мяне на кухню запусцілі. Так. I'll just pour the finished potion into... Ёсць. Это у нас зелье полету. I'll just take a tiny little sip. Ooh, bitter. I do feel a little less weighty. If I put my mind to it, I could probably jump quite high. Добре, ти можеш зараз добре скокати. Забери коротко його.
Оп. Цудовно. Whoa. I should save some of this stuff for the Olympic Games next year. It's a safe bet. I dominate the high jump and pole vault contests. На алімпійські гульні забіраем сабе. Цудоўна. Мы падрыхтаваныя. Далей працягваем. Яшчэ раз. І у нас, ну, хутчэй за ўсё гэта яно і ёсць, але давайте панюхаем. It smells like sulfur. Угу. Ow, it burns! Добра. Гарячае, ну, дакладна яно. It sounds like something's burning. Ёсць. Тады у нас ідзе воблака. Далей ідзе вось гэты камень. І наверх яшчэ наш лёд. Это мы зелле ветра зрабілі. Зараз мы зробім яшчэ выбуховку. Так, гэта у нас зелле ветра. Добра. 2 камяні нам патрэбна. Яшчэ раз яго ж. І это наша выбуховка. I'll just pour the... Зона. І апошняе застаецца. Так. Чаму я адзначыў гэта як паветра? Зараз пачакайце-ка, пагляджу ў кнігу. Я нешта херню нейкую выпісаў. А, павуцінне, не паветра, гэта павуцінне. Неяк. Бярем. Ёсць. Далей у нас жоўтенькі наш матыль. І лёд. Ёсць. I'll just... Усё, поўны камплект. Мы зрабілі ўсё, што толькі магчыма. Так, крышталь можна знішчыць выбухоўкай. Давайте спачатку. Магія аб'яднання. I'll Вось на save сябе. it for when I really need it. Толькі калі яна мне вельмі патрэбна будзе. На крышталік, хутчэй за ўсё, гэта баланс. Мне трэба проста крышталь знішчыць, мне гаварылі. Не гавары, што... Зараз я прадзяўбаў яго, не? Я спадзяюся, не. Не, ўсё ў парадку. Так, гэта пазнікалі. Ну, тады выбухоўка толькі патрэбна. Вецер... Я павінен яго... What if the wind just blows it back inside? No. Трэба па-іншаму падзяліцца гэтым ветрам. Ну, добра, тады проста выбухоўкай карыстаемся. Усё надзейна. Упс. Добра, пазбавіліся ад крышталіка. Зараз пытанне, як нам вяртацца назад. Мы можам... Не, чыні. Так.
Давайте поразмаўляем з усімі тымі, хто там унізе. Я думаю, вы таксама каменныя, вы таксама жывыя, не? І ты таксама, ты што у нас, не гаргулья, не? Як так? Не зразумела. This is just a painting. Так, такі малюнок, гэта мы зразумелі. А як мне назад-то прыйсці? Ну, то бок, я так разумею, мне патрэбна літаральна там проскрозь в окно, там скокнуць альбо нешта гэткае. Так, яшчэ раз, у мяне ёсць вецер, палёт, выбухоўка і вось гэтае скоўванне нейкі. Скоўванне. I'll save it for when I really need it. На акно гэта выкарыстаць нельга, на ворон таксама нельга. Добра. Вецер. What if the wind just blows it back in? Hold on to this vial, okay? Калі ласка, распастрані. Oh, sure. Holding on to stuff is a specialty of mine. What for? I'll let you know. Ага. Гэта будзе ў яго вецер. Выбіваем. Чекай. І зараз беремо його і I want you to відправляємо в fly окно. out there, Crow, as high as you can and empty the potion into the clouds. But what if there's lightning? I don't like lightning. Lightning has caused better birds than me to crash and burn. All right, I'll do it. I'm the ever-faithful Crow. Зараз ветер вертається. Головне, щоб його не забило. Uh-oh. I guess it's working. That's done with. There's still quite a bit left in the bottle in case you need it later on. Угу, може спотребитися, дякую, Еріки. Мимо мы такие просто. Оу, тишей. Не разбейся. Неблаго. Ну, все, мы на твердой землі. Мы уже не настолько в небезпеці десяти у повітря, я тільки не ведаю, як вона приземлилася. Ну, там, замок розбився десь, або що? Нечто воно поза кадром засталося. Так, добре. Цудоўна. У нас засталося яшчэ зелеў. Небачнасць усё яшчэ на месцы. Вось гэта палёт. Магія. Аб'яднанне. І ветер. Трошки. Добра. Мы разабраліся зараз з адной праблемай, якая не дазваляла нам увогуле прыляцець, адправіцца на востраў. Нам зараз трэба будзе знайсці навігатар. Але на гэтым будзем на сёння скончваць, і я буду перадаваць вас далей. Давайте захаваемся. Выратавалі ветер ад злобнага чарадзея. А у нас зараз... Я бачу, што на Інревен зараз малюе. Давайте пойдем да яго. Давно там не былі. Калькулятор карысны. Падавалася бы, самая бескарысная рэч, якую нам маглі толькі даць. Я ўсё яшчэ не разумею, як гэта адбылося і чаму ён трапіў калькулятор. Ну, па тыпу, што ён там такога зрабіў. Ось, ну не разабраўся, як працуе. Ведаеце, з кожным бывае. Добра, давайте паляцім да магільшчыка. А я жадаю вам добрага вечара, і мы пабачымся заўтра. Зараз отправлю, дайте мне. Ну, логично, это магічная логіка, усё правильно. Добра. Пачынай рейд.